Слухай, мяне вельмі пужае тое, што мы ўсю сваю аўдыторыю ведаем проста у твар. Я не ведаю, чаму так, але я не ведаю, па-першае, як гэта ў цябе адбываецца, бо я нашых слухачоў, ну, там, частку яе, я ведаю просто кожнага. Я падпісаны на іх Інстаграм, падпісаны на іх Твіттер, я ведаю, як хто жыве. У тебя няма такога? Ёсць. И у меня регулярно переписываюсь с одним там со своих подписчиков. Вот мы там фоточки перекидываем, говорю, вот я покушал. Смачно кушать, смачно есть. Ну, дякую. Там. Як все задолбало. Я разумею. Просто гэта стварае такую штуку, што ты у тебя есть адчуванне, што аўдыторыя ўвогуле не расце. Таму што вось там першаму гікаўскаму недавно споўнился год, і вось за гэты год мы выраслі на некаторую адсотку, але дальше мы не расцем, і калі там просто каб было зразумела, у меня раней быў расійскамоўны праект палітычны, і у нас былі вельмі цудоўныя праслухоўванні. У нас былі выпускі па 150 тысячаў праслухоўванняў, і асабліва калі пачалася вайна, там яны вельмі пачалі добра расхадзіцца ў LinkedIn, але працуючы над беларускамоўным контентам, я зразумеў, што, канешне, гэта не варыянт якога-небудзь 2007 года, калі там беларускамоўнага контенту, ён існаваў, канешне, і музыка была беларускамоўная, і там на тэлевізіі, там, напрыклад, былі нейкія перадачы на розную тэматыку на беларускай мове, а потым гэта ўсё пачало зачыняцца. У 2010 пасля плошчы было ўражанне, што адбываецца нейкая такая мяккая беларусіцізацыя сярод асабліва аўдыторыі. Аўдыторыя сама сябе беларусіцізировала. Але далей кніг якога-небудзь Янушкевіча гэта не пайшло. І мне вось не зразумела, у якім стане мы знаходзімся, ці можна далей пашырацца і далей уплываць на сваю аўдыторыю, каб яна пераходзіла на беларускую, таму што мы рабілі нейкія апытанкі, і там каля 80% нашай аўдыторыі ўсё яшчэ глядзіць расійскамоўны контент, таму што яны лічаць яго больш якасным. Хаця гэта не так, увогуле не так. Мы знаходзімся пад здаравенным уплывам расійскай аўдыторыі, і гэта дупа, таму што сярод беларусаў ёсць блогеры-мільённікі, напрыклад, якія робяць там ты ж Влад А4, які зараз сыходзіць з Ютуба ў ВКонтакце, вось, і я просто не разумею, а што рабіць далей, таму што, ну, там добра, у мяне ёсць там прапампаваны твиттер на 1000 подписчикаў. Я не IT-барада, у которого там да халера аўдыторыі, якую можна было б сканвертаваць. Рэспект, Лёхі, дарэчы. Слухайце «Цёмны лёс». Але вось добры прыклад быў зараз у, ведаеш, хто такі Конану? Так, Трэш-смэш, вось. Глядзелі. У яго прыкольная тэма адбылася, што ён вельмі добра замясціў аўдыторыю, і у яго там зараз на беларускамоўным канале Конану ёсць па 100 тысяч праглядаў на ролик, і гэта вельмі выдатна. Вось, і трэба яго неяк паклікаць, просто паразмаўляць, як ён адпрацаваў са сваёй аўдыторыяй, таму што яго вельмі шмат было расейцаў, і, мабыць, мы просто так зачынілі расійскамоўны праект, мабыць, мы маглі яго канвертаваць у нешта больш незвычайнае. Ну, што тычыцца мяне, я ж з самога пачатку пачынаў як бы такі, так, я там нешта паспрабаваў такі на расійскай, не пайшло. Нейкі там скетчыкі, нешта такое, такі, давай паспрабуй на беларускай. Вось, не пайшло. Вось, але я тады вырашыў і ўсё роўна неяк працягваць. Ну, я некаторы час яшчэ рабіў, я міксаваў, то у меня былі скетчы там на маім канале на расійскай, потым скетчык на беларускай, потым на расійскай, потым на беларускай. Яны набіралі аднолькава прагляду. Ніхера. А калі ты пачаў? У якім годзе? 19. Вось. Цікава, вось у нас да цябе быў камбэк у выпуску, і ён таксама пачынаў у 19-м, таму мне будзе такое ж самае пытанне. Чаму 19-й год, канешне, там гэта ўсё лагодная лібералізацыя, ўсё такое, але чаму па-беларуску? Таму што тады па-беларуску ніхто не рабіў. Адкуль думка з'явілася? Ну, маё ўласнае рашэнне. Вось, я вырашыў тады неяк больш, ну, ідэнтыфікаваць сябе, так бы мовіць. Карце, я завітаў тады ў Вільню на адзін дзень.
і мне так спадабалася, як літоўцы ставяцца да сваёй культуры. Так, тут гэта, напрыклад, у Польшчы не так гэта адчуваецца, як у Літве. Мне так спадабалася, як у них моладзь. Ясна, што моладзь спажывае і ў тым ліку расійскі контент, само сабой. Вельмі малая адсотка, таму што тут даволі не шмат моладзі ведае расійскую мову. Толькі ты, у каго расійскамоўныя бацькі. Але тут я вось, напрыклад, здымаю кватэру у палякаў, літоўскіх палякаў, тут такая ёсць свая тутэйшая тэма. Яны больш размаўляюць па-беларуску, але лічыць гэта польскай мовай. Ну тут вельмі цікавая рэч. І іх сыны амаль што не ведаюць расійскую мову. Яны яе разумеюць, але размаўляць на ёй не могуць, таму што не ведаюць слоў. Ну як сучасныя школьнікі ў Беларусі. Так. Як сабакі. Пэсы. Ладно, гэта жарт. У чым пытанне было? Як ты прыйшоў да таго, каб рабіць па-беларуску? Ты прыехаў у Вільню, пабачыў, як ты ставішся. Вось, і я так тады, ну, па-першае, я заўсёды нармальна ставіўся да свайго. Я там і чытаў, але я не размаўляў, бо, не было з кім. Вось. Ну і вырашыў неяк так больш там і перапісвацца і ўсё там падобнае. Я тады так проста супала, што я пачаў вось менавіта спрабаваць нешта агучваць па-расейску, я такі думаю, ну там па-расейску там 40 праглядаў. 20. Я такі, давай паспрабую на беларускай. Тады я, дарэчы, нейкім чынам там, я ўжо не памятаю, як з Усіславам пазнаёміўся. І ён такі, я цябе прапіяру. Ці што тутэйшы шляхціш. Вось, так. І ён мяне тады, ён расказаў там сярод сваёй там беларускамоўнай суполкі пра мой канал. У мяне адразу павялічылася колькасць падпісчыкаў на неверагодную лічбу ў 30 чалавек. Ого. Вось. Мы таксама пачыналі зусім з лайна, таму што у нас на першым выпуске было 100 праслухоўванняў. Мне нават і стане было. Карацей, чаму? Ну, вот я тады вырашыў, што калі ў мяне па-расейску ніхто не глядзіць, па-беларускай мне там, ну, так бы мовіць, таксама вельмі малая колькасць праглядаў была. Я такі, ну, тады буду рабіць, як бы не буду арыентавацца на нікаго, а буду рабіць так, як мне падабаецца тое, што мне падабаецца. Ну, і гэта было проста беларускамоўнае агучванне, гэта было нешта новенькае. І, гэтага амаль ніхто не рабіў. Быў Анібел, быў такі канал Генікул, які таксама хлопец рабіў беларускамоўнае агучванне скетчаў. І больш я нічога не ведаю. Я такі, неаранае поле, давай паспрабую. Ну і все. Так і пачалося. Так і пачалося. А што першы пачаў агучваць? Твой першы тайтл, які ты пачаў? На беларускай? Так. Это быў нейкі ролик на Ютубе? Это быў ролик на Ютубе, гэта быў скетчык ад College Humor, наколькі я памятаю пра прынтер, з адсылачкамі да жестачайша не хапае, трэба, вось, ну, такія вось. Мне не хапае чарніл, жестачайша не хапае. Ну, нешта мемнае такое, наша беларускае там пажартаваў. Мне мой сябар рэспектнуў, сказаў, офігенна, рабі далей. Вось, я такі, ну, калі ўжо ён, а ён такі прям беларускамоўны беларус. Вось, я такі, ну, ладно, давай паспрабуй. Вось, і з тых часоў, гэта ўжо колькі, 23 год у нас, мяне сярэдняя колькасць праглядаў на Ютубе павялічылася ў 3 разы, то бок са 100 праглядаў да 300. Рост, просто стонкс. Так. Вось. Ну і все, мяне некто это зацягнула. І я такі, ну, гэта хобі. Калі гэта не праца, калі ты гэта не робіш, таму што табе трэба рабіць. Тебе трэба. Або не заплоцяць. Гэта хобі. Все, робіш у свой вольны час. Кайф, так бы мовіць. Прывітанне, сябры, першы гікаўскі 39 ці 38 выпуск, я не ведаю, калі ён выйдзе, просто у якім парадку, таму што у нас ёсць выпуск з Мішай Ільіным, які мы яшчэ да сіх не змантавалі. Хочу вам нагадаць, што у нас ёсць цудоўны патрыён, на якім можна падпісацца. У нас там выходзіць вельмі цікавы падказ «Замяніць расстрэлам», які спецыялізаваны для патрыёна. Там жа выходзіць пакуль недаступны для ўсёй аўдыторыі першы наратыўны. Вось, занесіце нам грошай, у канцы канцоў. Донатируйте баблос. Ну, то так. Падтрымлівайце сваё.
У мяне сёння ў студіі няма Вадыма, таму што у мяне сёння ў студіі Лёха Вожык. Прывітанне. Яшчэ адзін Лёха. Яшчэ адзін Лёха, гэта я ўжо не ведаю 5-й, 6-й Лёху ў нашым падкасці. Мне здаецца, мы проста гасцей па імёнам адбіраем. Калі прыходзіць Лёха, неважна які, добра, трэба Лёху адразу. Ну так. Нормальны выбор. Ну так, Дякую. так. Давай крыху про Patreon, раз я яго затронуў. У цябе добра падписчикаў на Patreon, плюс-мінус. Я вельмі здзіўлены, адкуль набяруцца, бо я такую чарнуху раблю. Я просто, каб ты разумеў, ну зараз давай про YouTube, я яшчэ шмат чаго іншага. Вось. Порно-пародыі. Вось мне пра гэта было пытанне, адкуль увогуле з'явілася думка пра порно-пародыі, таму што гэта першае, з чым я пазнаёміўся з тваёй творчасці. Мне здаецца, гэта самае хайповае, што ў цябе было, калі ў цябе з'явіліся порно-пародыі. Я пайшоў па трашаку. Увогуле, то бок, скетчы, гэта прикольна, там колледж хьюмор, некаторыя яшчэ больш-менш ці вядомыя там англамоўныя каналы, там той же там Адам руйнуе ўсё. Таксама ёсць там я такі трэба варушыць балота. Попіць лагоднага, давайте падымаць трудныя тэмы. І яно насамрэч неяк так было шмат дызлайкаў, мне гэта спадабалася. Адразу спадабалася, бо трапілася. Значыць трапіла не ў мэтавую аўдыторыю, значыць яно пашыраецца. На маю думку, бо людзі перасылаюць, што это за што, дзе наш Караткевіч? Ён жа гэтым ротам есці беларускі хлеб. Як ты можаш гаварыць слова разумееш, да? Агучваць шлёндар. Што гэта такое? Перад гэтым былі яшчэ менавіта порно-інтра. Сапраўдны парнух, які ёсць на Ютубе, толькі інтра. Яно вельмі добра зайшло у тыктоку, бо людзі адзначалі тады камісарынка, казалі: а ты казаў, няма парнухі на беларускай. Ось, яно разляцелася, там гэта самы, напэўна, такі папулярны ролик у тиктоку у мяне, і я такі, давайте яшчэ далей нешта паспрабаваў, то атрымалася. Вось, чаму увогуле пачаў гэта рабіць, калі вяртацца да гэтага пытання? У 19 годзе захожу на Еўрарадыё, палітыка, падкасты, палітыка. Наше жыццё гэта адзін этэр Еўрарадыё. Белсад, палітыка, усё блага, усё дрэнна, уся палітыка. Захожу на БТ, добрая раніца, Беларусь, там ці СТВ, не памятаю, як там уже канал былі, там беларускія класікі, і іх я не ведаю, там што іх натхняла. Канал Культура, як это, БТ3, наколькі я памятаю, не памятаю. Вось. Тэатр. Абмяркоўванне беларускага тэатра па-беларуску. Ёб вашу раз. Так, я з табой цалкам згодзін, таму што мне здаецца, вось калі палічыць вось зараз, то гледзячы на ты контент, які выпускаецца на беларускай мове, гэта вось тры тыпу контента. Гэта першы палітычны контент, другі гэта як правільна размаўляць на беларускай мове, а трэця гэта жарты пра ласкацень. І вось мяне гэта рэальна задзіўбло, таму што у якісьці момант я сядзеў у аўдыапакоі з сумным Міколай, з Мішай Ільіным, яшчэ там людзі былі. І я проста напісаў адзін тэйк, што хопіць ствараць контент пра мову. Рабіце контент на мове які-небудзь, але рабіце там, напрыклад, забаўляльны контент ці там навуковы контент нейкі. А так зараз тое, што адбываецца, вось мне зараз кожны тыдзень ці кожныя 2 тыдні трапляецца новы чалавек, які распавядае тыктоку, як размаўляць на беларускай мове. Сінонімы. Так. 25 сінонімаў да слова хуй. Так. Карысна, насамрэч. Але, не толькі ж про гэта. Ці лаянка. Як лаяцца па-беларуску? Гэта мне Артём Мілагушна заўсёды мне дае ўтык за тое, што я лаюсь расійскім матам. Ой,
Ой, я так люблю гэтую тэму. Ну, давай, пачынаем. Ствараем контент пра мову на мове. На беларускай. Вось. Да лайцеся на здароўе. Рабіце гэта толькі, ну, як бы у сваім кантэксце, у беларускім. Хоць на расійскай, хоць на кітайскай. Якая розніца? Вось. Адна з прычын, чаму я выбраў менавіта такія камічны кірунак. Дарэчы, на кірунак неправільна казаць. Я ведаю, што прыйдуць уже, але скажу на кірунак, пофіг. За нами прыйдзе Кацярына Варажун з віламі. І павесіць на слупах. Ну так. Вось. Ну, блин, не было што глядзець, ну ёла-пала. Вось, я не хацеў глядзець нічога палітычнага. Я і зараз амаль нічога не гляджу. Вось. Ну, калі ты хочаш нешта, каб было нармальнае, рабі сам. Калі хочаш, каб было па-твойму, рабі сам тады. Бо ты можаш хоць да пенсіі спадзявацца, што нехта зробіць агучку аватара на беларускай і чакаць гэтага. А можаш проста альбо сам зрабі. Ну, вядома, гэта першая спроба, напэўна, з аватара пачынаць не трэба, але вось, альбо ты робіш сам, альбо ты шукаеш людзей і спрабуеш неяк так сам паўплываць на гэты працэс. Вось. Ну, я пачаў рабіць тое, што самому хацелася б паглядзець, проста пакуль ты едзеш, допустим, там у траліку. Што можна даслаць сябрам? Што не сорамна паказаць бацькам? І... Порнапародыі. Твои бацькі порнапародыі бачылі? Спадзяюся, не. Вось. Да божа мой, не толькі там, не толькі ж гэта трышачына, шмат чаго і цікавага ёсць. Вось, і іншага нармальнага. Ну, вось так і пачалося, што мне недавно напісалі, вось літаральна пазаўчора, што такі контент не впадлу, па-расейску пісалі, не впадлу паказаць друзьям. Тыпу, я раней думала, што тыпу на мове триггер, да, на мове ёсць толькі палітыка і літаратура, але такі контент, ну, менавіта пра скетчы было напісана. Тыпу, я буду паказваць сябрам, якія толькі на расейскай размаўляюць, тыпу, ну, нешта вельмі блізка да гэтага, тыпу, мне не сорамна, тыпу, мне круто, мне хочацца, каб такое было больш, такога было больш. Мне здаецца, што мы будзем самаадукаваныя нацыі, таму што у нас, ну, я пра беларускамоўную частку, таму што у нас увесь контент пра культуру, пра мову, там пра рэлігію крыху ёсць, пра палітыку. У нас, мне здаецца, усе будуць вельмі натхнённыя, усе вельмі добрыя, а ніхто не робіць ніякага трэшу, і вось няма проста цікучкі беларускамоўнага трэшу якога-небудзь, над якім можна было б пакекаць, сидзячы ў прыбіральні. І ты вось просто звычайна лістаеш TikTok, і цябе трапляюцца там розныя скетчы на расійскай мове, на ангельскай мове, але амаль мне трапляецца толькі тое, што вось робіш ты, таму што я не магу знайсці яшчэ хаця б аднаго чалавека, які б гэта рабіў па-беларуску. Вось зараз пачаў рабіць камбэк. Ён у апошні час стаў здымаць нейкія прыкольныя відосы да TikToку. Агучку, якую потым, ну, можна гук узяць. Так. Вось, і гэта вельмі добрая праца. У мяне былі таксама разважанні наконт таго, каб завесці TikTok, але я просто парвусь, таму што у мяне зараз 3 праекта, у мяне звычайная праца, і вось я 5 дзён працую, і 2 дні у мяне ёсць на падкасты. Can relate. Ну, я звычайна кажу, я такі думаю, бляха, я працую просто, каб было дзе пажраць, карацей, пазаймацца любімай справай, вось, каб адпачнуць і пайсці далей рабіць тое, што дае мне магчымасць рабіць тое, што я хачу. Так, у мяне тое ж самае, адзін у адзін. І такі, ну, яшчэ гадоў 30 я працягну, магу, карацей, гэта рабіць, а што далей будзе, я не ведаю. Вось, таму робім тое, што можам, там, дзе мы ёсць, то, што ў нашых сілах. Вось. Змяняем сваю бурбалку беларускамоўную і пашыраем яе так, як толькі магчыма. Вось. І дзякуй інтэрнэту тое, што мы можам гэта рабіць. З розных частак, так бы мовіць, планеты, бо я ведаю, што ну вось Анібел, блин, камон, хлопцаў глядзяць у Аўстраліі. Анібел адзін з самых паспяховых праектаў на беларускай мове у плане пашырэння. Number one, я б сказал. Ну, так. Самый
выніковы, я бы сказал. Мне вельмі на жаль, што яны даволі мала агучваюць фільмаў. Потому что я не самы вялікі фанат, я гляджу аніме, але просто я гляджу яго не настолькі зашмат, каб глядзець его столькі ў сваім жыцці. Але калі ў іх выходзіць нейкі фільм, ці гэты фільм выходзіў у кавярні, ці ў іншых праектах, я яго заўсёды гляджу, даже калі мне не цікава. Ну вось, дарэчы, аватара я не глядзеў, таму што аватар цалкам не маё кіно, яно мне не падабаецца, і другого аватара я ўвогуле не збіраюся глядзець. Але вось там, напрыклад, выходзе выдма, Дзюна. Вось першы фільм выйшаў, ён бамбезны, яго ніхто не агучыў на беларускую мову. Мы з табой учора сядзелі ў бары, і я распавядаў, што я б хацеў паспрабаваць нешта агучыць, просто якую-небудзь ці маленькую ролю, ці не маленькую, я ўвогуле ніколі гэтым не займаўся, але я ўпэўнены, што было б круто зрабіць Дзюну і даць магчымасць просто паглядзець Дзюну, і, дарэчы, хутка выйдзе другая частка, там менш, чым праз год. Яшчэ першую не паглядзеў. Вельмі выдатна, асабліва калі ты чытаў кнігу, вельмі выдатна, я вельмі раю. Кнігу не чытаў, дзесьці там ляжыць у мяне у адкладзеных паглядзець з сабамі ад Анібела, вось, Дзюну, паяна ўсё часу. Так, гэта зараз вялікая такая трагедыя. Калі ты ствараеш контент, у тебе няма часу глядзець яго. Тебе няма часу на спажыванне, бо у мяне такая праблема, то бок у мяне не хапае часу паглядзець ці паслухаць тое, што я хачу паслухаць ці паглядзець, бо ўвесь вольны час сыходзіць там на... ёсць жыццё, якое трэба жыць, ось, і ёсць хобі, якое трэба рабіць, а што на астатняе проста не хапае. Вось. Не раю пачынаць з вялікіх праектаў, бо сам апёкся не раз. Бо, скажу так, быў такі праект «Кукумба». Так. Быў, ён не існуе ўжо? Не. Я думаю, ён існуе далей. Ён перарадзіўся як фенікс. Во што? Ён перарадзіўся ў цмока. Лагодны цмок, вітаю. Вось. Крышку іншая канцэпцыя, але стартап ёсць стартап. Дарэчы, у «Кукумбы» ранейшы быў гікаўскі падкаст. Падкаст «Кукумбы», і я распавядаў сотні раз гэтую гісторыю, і мне уначы было нечага слухаць. Я сплю пад падкасты просто. І я хацеў знайсці нейкі гікаўскі падкаст на беларускай мове, і я ведаў пра падкаст «Кукумба», але ў гэтым 2, 3, 4 выпуска. Там увогуле немного, я іх паслухаў, і потым яны спыніліся гэта рабіць. І вось так нарадзіўся першы гікаўскі, таму што я нічога не знайшоў для сябе, і я такі буду гэта просто ствараць. Вось тое, што я казаў. Так. Калі ты хочаш рабіць. Але ў мяне была крыху больш вышэйшая мэта, таму што я спадзяваўся, што нехта паслухае першы гікаўскі, зразумее, як зрабіць лепш, і зробіць лепш, і я буду слухаць яго. Таму што сваё я не магу слухаць, таму што я тут удзельнічаю запісы, і я ўсё памятаю. Вось. А ты, дарэчы, ты пераглядваеш свае ролікі калі-небудзь? Я просто пераслухваю ранейшыя падкасты, самае першае, каб зразумець, што я не так раблю па гуку. Ці па монтажу. Так, пастаянна, як толькі пачаў, то пераглядаю, прычым і не раз, бо, па-першае, так, там, памылкі бываюць, і ўсё там астатняе. Ось, прикольна. Ёсць ролікі, якія я не люблю, я іх не гляджу, мне здаецца, там яны дрэнныя і ўсё там падобнае. Ось, ёсць ролікі, якія я гляджу проста каб пакекаць. І гляжу сябе, это такі, я не ведаю там. А што яшчэ? Давайте ствараць яшчэ больш скетчаў, бо мне задзяўбала глядзець сябе аднаго. Ці Гінекула, бо у яго ёсць вельмі цудоўная серыя пра Бэтмена, як бы благі Бэтмен, і ён цудоўна проста агучыў, і я бывала таксама праглядаю. Вось. Так што не хапае. Лепш, чым маем зараз ужо лепш сітуацыю, чым было, напрыклад, у 19-м годзе. Ось, але ёсць агромністы патэнцыял, каб зрабіць нейкую такую, ось, напрыклад, тое, што украінцы робяць. У іх ёсць даволі шмат студый, якія займаюцца агучваннем. У них ёсць, так бы мовіць, фрылансераў, якія таксама робяць аматарскі там ці дубляж, ці проста войс-овер. Ось, і, камон, ты заходзіш, яго там 70 тысяч подписчиков, 100 тысяч подписчиков, 200 тысяч подписчиков. У нас там
20, 30, 40. Ну, так, я ведаю, гэта праблема. Мяне вельмі пужае тое, што мы, я казаў, у мяне быў расійскамоўны праект з вялікімі праслухоўваннямі, і калі пачаў стварацца першы гікаўскі, і мы пачалі атрымліваць 5-7 тысяч праслухоўванняў на выпуск, і мне ўсе кажуць, гэта выдатна, гэта там, вы, мабыць, самы вялікі падкаст на беларускай мове. Я такой, не, у нас просто вельмі маленькая аўдыторыя. Так. Заняць топ-першае месца у Apple падкастах у катэгорыі гумар, гэта просто, цалкам вельмі лёгка, таму што тебе дастаткова там 1000 чалавек, якая тебе паслухае. У нас ёсць са стрымлером жарт, што калі мы раптам усе вернемся, мы зладзім сходку фанатам і нап'емся велізарным натоўпам у 15 чалавек. Так. Гэта будзе мега-паці ў 15 лычоў. Клічце, я прыйду. 16. Я за вами пастаю. Вось. Так. Калі ты вырашыш ствараць нешта на беларускай, то ты абмяжоўваеш аўдыторыю. Просто на велізарную колькасць людзей, бо людзі ў Казахстане не будуць слухаць. Людзі ў Казахстане цудоўна разумеюць расійскую, але яны не будуць слухаць на беларускай падкасты. Там ці глядзець відосы, ці субцітры. У нас ёсць частка украінскай аўдыторыі, украінамоўнай. Так. І гэта кажучы пра Конана У, мне здаецца, што яго 70% украінскай аўдыторыі, таму што я захожу ў каменты пад відэа, і там толькі украінская мова. Там ёсць частка беларускамоўных людзей, але там 50, 70, 80% гэта украінамоўныя людзі. Прычым мне падаецца, што па маім назіранням, украінцы актыўна каментуюць. Так. Беларусы актыўна ставляць лайкі, але дужа лянівыя, каб напісаць дзякуй. Мяне, ведаеш што, мяне не матывуе тое, што пішуць кантэнты тыпу «дзякуй, што на мове». Вось у гэтым плане мне было б лепей, калі б прыйшоў нейкі слухач і напісаў, я з табой не згодны, вы кажаце гаўно, і вось тебе першы, другі, трэці поінт, чаму я лічу, што гэта гаўно. Я, даже калі такі каментар будзе негатыўны, даже калі ён мяне там лайналакам назаве, мне розніцы ніякай. Я разумею, што чалавек паслухаў падкаст, у яго з'явілася нейкае меркаванне на гэты конт, і ён хоча вступіць в спрэчку са мной. І мне гэта больш цікава. Я не кажу, што не пішыце контент, дзякуй, што на беларускай мове. Пішыце, канешне, гэта таксама кагосьці матывуе, але калі ты займаешься ўжо там, напрыклад, некалькі год гэтым усім, тады, калі я, напрыклад, рабіў расійскамоўны праект, нам не пісалі дзякуй, што на расійскай мове. Я пра тое ж. У тиктоку ёсць чувак... Нам пісалі дзякуй, што кажаце праўду пра вайну? Такое было. Але гэта быў момант, ведаеш, 25-26 лютага мы запісалі 24-го антиваенны выпуск, мы просто сабраліся ўсе разам, хто дзе быў, таму што мы потым раз'ехаліся, там частка нашых пацаноў паехала дапамагаць на мяжу. Вось, і яны вялі, у нас былі выпускі падкасту, мы вельмі тады бомбанулі. Мішка вёў аўдыёдзённік з польска-украінскай мяжы, дзе ён працаваў валантэрам. І ён распавядаў увогуле, што адбываецца, як прыязджаюць людзі, што распавядаюць людзі і так далее, і так далее. Гэта было вельмі цікава. То бок, такая сапраўдная журналісцкая праца. А калі мы зараз такое зробім на беларускай мове, там у нас ёсць думка, там, напрыклад, з'ездзіць на якую-небудзь вялікую імпрэзу і пакамунікаваць на ангельскай мове з прадстаўнікамі, зрабіць парышку інтэрв'ю і так далее, і перакласці на гэту на беларускую мову. 3000 праслухоўванняў, ось далей ніяк. Плюс у нас яшчэ вельмі моцна знізіліся праслухоўванні, таму што... Чаму? Я не ведаю, у кожнага праекта ёсць хваля. Я ведаю. Вясна, гарод. Так. Ё-маё, памідоры. У кожнага праекта ёсць свае хвалі. Бывае, што цябе слухае там 10-15 тысяч чалавек, калі да цябе прыходзіць клёвы інфлюенсер вялікі, там як да нас прыходзіў Абсент, IT-барада, ці іншыя. Яго аўдыторыя прыходзі і слухае, але
там, на жаль, невялікая частка тых, хто подписываецца, застаецца слухачом назаўсёды. А кор аўдыторыя яна ўвогуле не расце. Вось мне здаецца, што мы недзе паўгады таму дараслі да там сваіх там 3-5 тысяч праслугаў. 5 тысяч гэта ўвогуле гэта лепшае, што можа быць з падкастам. Калі вялікі інфлюенсер вось да нас там прыйшоў абсэнты, а абсэнты колькасць слухачэй, напрыклад, такая же, як у Нізкіс. І вядома, што калі ён запосціў гэта ў свае сацыяльныя сеткі, людзі прыйшлі паслухаць, за што яму вялікі дзякуй. Але кор аўдыторыя ўвогуле не расце. І я вось мне бы цікава было з табой на гэты конт паразмаўляць, бо незразумела, як працаваць з кор аўдыторыяй, таму што вось, напрыклад, я там пытанне Патрыёна падымаў. Мне здаецца, там 3-5% слухачэй зараз слухаюць эксклюзіўны контент на Патрыёне. Мы робім 2 падкасты эксклюзіўна для Патрыёна і збіраем там 5 лайкаў. Таму мне, вось я чакаю, калі я дараблю пакеты, і я смагу адзін з выпускаў выпусціць у агульны доступ, каб усе смаглі яго паслухаць. Але даже тыя, хто яны просто заносяць грошы, як дзякуй за падкаст. Просто дзякуй за тое, што вы робіце. І яны звычайна, яны даже калі там ты же першы гікаўскі выходзіў эксклюзіўна там на тыдзень раней на Патрыёне, яны яго не слухаюць, яны чакаюць у яго ў сваім падкаста прыёмнікі, каб ім было зручней яго паслухаць і не заходзіць на Патрыён. Не расце. Не расце. У тебе эксклюзіўны контент глядзяць на Патрыёне? Ну, я не памятаю дакладную лічбу, але глядзяць. Ну, такой эксклюзіўны контент у маім выпадку. Это просто тое, што ідзе крыху раней, чым у агульны доступ. Я нічога там не хаваю. Вось просто магчымасць крыху раней паглядзець, чым там яно з'явіцца там, напрыклад, на Кінакіпе. Ці калі гэта нейкія там вялікі скетч там на 30 хвілін ці нешта такое. Ну, глядзяць. Але я думаю, што таксама шмат людзей падпісваюцца просто не тое, каб ім падабаецца, што ты робіш. У меня такая салянка на Ютубе. Там я сам не ведаю, што ў меня на Ютубе. У меня быў выпадак, я пачаў агучваць скетч, які ўжо раней агучваў. І такі, так, што за фігня? Нейкая ностальгія, дэжавю нейкая. Я залез на свой канал, паглядзеў такі, ясна. Год назад. Разумееш, то бок я думаю, што сярод па-першае, дзякуй усім, хто падтрымлівае, хто там лайкосы ставіць, піша каментарыі. Вось, але што тычыцца Патрыёна, мне здаецца, то людзі падпісваюцца менавіта вось дзякуй за тое, што ты робіш. То бок, у мяне ж няма ніякага такога накірунку, неважна. Вось, я раблю, прыйшоў з працы, нешта захацела зрабіць, зрабіў. Дзеля сябе, бо табе гэта цікава. Вось так і атрымліваецца. Бывае такое, што, вядома, я не тое, каб раблю нешта на заказ, але мне бывае дасылаюць ці там у каментарыях просяць, напрыклад, паглядзі гэта, гэта прыкольна, прыкольна, гэта можна взять. Вось, бывае такое. Так, не расце. Мяне канал увогуле на Ютубе зараз уже месяц. Колькі тебе подписчикаў? 4500. Слухай, так то добра для такого контенту. У мяне шмат подпісалася людзей з Расіі. У мяне ёсць, былі і зараз ёсць ролики, якія чамусьці стрэльнулі расійскай мове. Яны неяк там іх пачаў алгарытм прасоўваць, і ведаеш, людзі такія, опа, нешта новенького прапанаваных, дай пагляжу, прикольна, падпішуся і забуду. Гэта такі мёртвы баласт, які просто колькасць. Яны не глядзяць нічога, бо колькасць праглядаў не расце. З тых пор у меня там была там 1000, потым 2500 стала, ці 3000 за тыдзень. Я таки думаю, что за накрутка, мяне что, я на контролю на нейкім ці што за фігня. А это, оказывается, просто пачаў YouTube прасоўваць рускамоўныя ролики, падхапіў іх, і так прыйшлі людзі. І яны вісяць, то бок рэальна у мяне менш. Я не ведаю колькі, бо ніхто не можа падлічыць, колькі людзей глядзяць, слухаюць контент на беларускай. Думаю, гэта просто немагчыма. Так. Вось. Да, ўвогуле са статыстыкай ўсё вельмі складана, таму што YouTube нармальнай статыстыкі не аддае, гэта факт.
Падкаст пляцоўкі таксама не аддаюць нармальную статыстыку, TikTok таксама не аддае нармальную статыстыку. Ты просто знаходзішся ў той прасторы, дзе ты нічога не разумееш. Ты там прыкладна глядзіш на свае прагляды і з гэтага строіш нейкія тэмы. Там у мяне 1000 подписчикаў, добра. Напрыклад, у меня есть 1000 праглядаў. Мне зараз успомнілася пра дзякуй за мову. У TikTok ёсць мінскі монтажны хасла. Дзядзька, які распавядае, як ён робіць монтаж у кватэрах, там праводка і все тому падобнае. Я бачыў, на беларускай мове ён гэта робіць. І я трапіў на яго, говорит, яшчэ раз вы прыйдзеце і напішыце мне дзякуй за мову, говорит, забаню к херам. Я вам тут расказваю, чаму, каб вы ведалі, як рабіць трэба ремонты, а не тое, каб вы тут на Камчатке звярталі увагу. Чалавек робіць сапраўдны праект. Я пісаў таксама, тыпу, ну, не памятаю хто, нехта там з блогераў казалі, типу, пісалі не так давно, типу, подскажите, типу, што б вам было цікава. Я такі, ну, захожу в Телеграме ў каментары, типу, што б вам было цікава паглядзець, типу, ад мяне. Я такі захожу на это самае, у каментары. Першы каментарый, што-небудзь пра гісторыю. Я такі, Слухай, з гэтым, і я разумею, чаму яны хацяць пра гісторыю, таму што, ну, вось, зараз у мяне паляцяць кавалкі лайна, таму што ёсць так склалася гістарычны і іншыя праекты. Ніхто не робіць цікавую гісторыю. Вось у мяне была прапанова зрабіць там цыкл ролікаў ці цыкл падкастаў пра цікавую гісторыю, пра то, там, як ставіліся да самадайку ў Вялікім княстве літоўскім, ці як бабкі-шаптухі захвацілі ўвесь рынок у паслуг. Усе бы паслухаў. Так. І якія тайныя святы ёсць у Беларусі, хто такія філарэты, чаму там паўстанне філарэтаў у час 1863 года гэта нешта дзіўнае, таму што там філарэты яны пра мову, а як яны ўзялі ў рукі зброю. Ну, вось мяне такія тэмы цікавяць. Усё, што ў нас ёсць, гэта вось статуты Вялікага княства літоўскага напісаны на старой беларускай мове. Дзякуй, мы гэта ведаем, існуе Вікіпедыя. Вы затрахалі пераказваць тое, што ўжо усе ведаюць. І вось мне, калі з'явіўся канал, як он называет, Міністэрства сепультуры, ведаеш? Вось, ён стварае нейкі цікавы контент. Да. І контенту пра беларускую музыку да халеры. Але мне ўжо задзяўбаўся слухаць пра песняроў. Я ведаю, што песняры крутыя, дзякуй. А вось пра канцэрт Cannibal Corpse у Менске ці Dark Funeral ніхто не распавядае. Ніхто не распавядае пра тое, як вакаліст Мэйхам у рэактары сабе глотку перарэзаў на канцэрце. Ну, не глотку саму перарэзаў, а проста скуру. Вось. Ніхто пра гэта не распавядае, але случай вельмі дзіўны. І не ведаў. Там Міхалок. Што Міхалок? Ну мы ўжо ўсё пра Міхалка ведаем. І як ён і зашкварыўся, і не зашкварыўся. Мы ўсё ведаем пра Ляпіс Трубецкой. Распавядзіце, у нас даволі шмат крутых там каманд, якія заваявалі. Вось там ёсць, напрыклад, ты не ведаеш, хутчэй за ўсё, быў гурт, Асгард называўся. Ён цалкам невядомы ў Беларусі быў, але збіраў стадыёны ў Амерыцы. Godstower, напрыклад. Таксама. Ну, пра Godstower дзякуй розным Еўрарадыё. Пра Godstower нехта ведае, таму што калі там затрымалі Памідорова, калі затрымалі іх вакаліста, яны былі на этэрах, і яны распавядалі і пра музыку, і пра тое, як сядзелі ў турме, і так далее, і так далее. Але вось сучаснага контенту там, калі мы бярэм музыку, пра музыку яго вось, ну, з'явілася толькі Міністэрства сепультуры. Але Міністэрства сепультуры гэта больш пра тое, што мы глядзім на гістарычны погляд на беларускую музыку, таму што ён успамінае 90-е, 80-е, пачатак 2000-х і так далее. Пра сучасную музыку, вось быў менскі блогер, я яго не памятаю, як лічуць, у гэтым 3000 падпісчыкаў, ён на расійскай мове распавядаў пра беларускія гурты, якія робяць новую музыку. І заўсёды раю, ну, ён там больш пра метал, таму што мяне цікавіць метал. Няма такога на беларускай мове. Ёсць Годна Мьюзік, які вось там TikTok невялічкі, ну, яго добры TikTok, і ён там распавядае, але фарматам да 1,5 хвіліны. Няма такога, каб прыйшоў чалавек, запрасіў гурт Rise and Rage. Гэта гурт, які складаецца з працоўнікаў кампаніі Viber.
яны паехалі к прадюсеру гурту Children of Bodom і запісалі вельмі моцны альбом на беларускай мове, які вельмі добра разайшоўся ў час там 10-х гадоў. У 20-м годзе яны выпусцілі победаносны трек «Крылы», які пра палітыку, і ён вельмі цудоўны. Ну там гэта цалкам просто выказ на тое, што было на той момант у Беларусі, і на каранавірус, і тады яшчэ не пачаўшыся пратэсты, таму што гэта былі там 6-5 жніўня выйшаў трек, і гэта вельмі цікава. Ніхто не хоча рабіць сучасны контент. Вось мяне гэта пужае, таму што дахопіць нам пра гэту абрыдлую гісторыю. Я вельмі добра стаўлюся да Караткевіча, але колькі можна абмяркоўваць каласы пад церпом тваім? Ну вось колькі? Гэта ж спадчына. Колькі можна абмяркоўваць творы Васіля Быкова? Я ведаю, што там яго увогуле амаль што ўсе все то, што ён выдаў, гэта неверагодныя цалкам тэксты. Але мне не цікава. У нас ёсць Хадановіч, які пра гэта добра распавядае. Калі цябе хочацца культуралогіі, ідзі к Хадановічу, то і там знойдзеш вялікі скарб. Чаму у нас няма, я не веду, аналітыкі, па што ідзеш воўча? Чаму у нас там толькі Купалаўскі тэатр зрабіў па Горвату гэты спектакль, але ніхто не збіраецца. Чаму у нас не разбіраюць Марціновіча, які піша антыутопіі? А хто будзем гэтым займацца? Але ж гэта цікава, і гэта знойдзе сваю аўдыторыю. Ты два чалавека сабраліся паныць пра тое, што не так з беларускім контентам. Ныццё забыццё. Мне таксама будзе пра гэта пытанне. Ось, слухай, мне такое пытанне. Ці магчыма зарабіць грошы на агучцы праекту? Так. Як? Ну, калі мы кажам пра беларускамоўную агучку. Донаты. І, ну, ты гэта нармальна спрашваць, колькі? Мала. Ну, што значыць зарабіць? Жыць за гэта не. Гэта на піва і кабаносы, так бы мовіць. Але вот ужо нешта. Вось. Увогуле, з агучваннем за грошы, напэўна, можна нешта зарабіць, калі ты будзеш агучваць нейкія, там, я не ведаю, палітычныя ролікі. Вось. Бо, ну, палітыка... Чаго, дарэчы, таксама няма. Дзякуй Богу. Вось. Можа быць, за гэта будуць плаціць. А так, в плане за агуч... Ну, донаты. Толькі донаты. Альбо ты... Альбо, напрыклад, калі быў бы які-небудзь праект а-ля Кінаконга, але такі, ведаеш, больш такі... Ну, бо Кінаконг, у іх суперпрафесійны падыход. У іх дубляж. Быў? Ён не існуе зараз? Я сказаў, быў? Да. Ёсць, все добра. Вось, у іх просто супер такі прафесійны падыход, яны працуюць там над адным фільмам, я не ведаю колькі часу. Ну, яны ж не робяць агучку, яны робяць, як гэта называецца... Агучку яны робяць? Не, нам гэта Камбэк распавядаў, што ёсць агучка, а ёсць яшчэ нешта. Дубляж. Дубляж робяць. Яны робяць дубляж, я думаю, што у них ёсць і не дубляж, я не ведаю ўсё дакладна, але, ну, давай так, дубляж каштуе шмат. Ніхто з гледачоў за дубляж не гатовы плаціць, бо гэта дорага. Гэта мусіць быць прафесійны падыход, гэта мусіць быць адпаведнае абсталяванне пакой і... Студыя. Патрэбна студыя. Патрэбны чалавек, які будзе гатовы працаваць з так званым ліпсінкам і ўсё там карцей. Ну, гэта будзе шмат грошай. Было б файна, калі быў бы нейкі такі праект, які ты просто, я не ведаю, там праз краудфандинг які-небудзь, хей, збіраем там грошы на агучку, я не ведаю, што у нас там недавно выйшла Аватара 2. Вось, калі цікава, калі ласка, донатируйте баблос, вось такой-то студыі, ёсць такія-то удзельнікі, у іх такое-то портфоліо, гэта не школьнікі з мікрафонам за 15 рублёў, з Хмароўкі, вось, то бок вы іх ведаеце і все таму падобнае. Вось, мне здаецца, гэта можа стрэліць, было б файна. Можна будзе як-небудзь паспрабаваць, мне так падаецца. Вось, а так, ну, YouTube нічога не прыносіць, ну, просто нуль. Як TikTok. Ой, TikTok для мяне сметніца, калі шчыра. Я ввогуле не раблю там ніякую стаўку на TikTok, і я ніякіх мэтаў там не пераследую, бо я не ведаю, навошта людзям TikTok.
І мне зараз сацыяльны такі дэтокс. Я выдаліў Instagram, я выдаліў TikTok, каб бачыць ўсю гэтую сметніцу. Я амаль што не заходжу ў Twitter, таму што мне ўсё вельмі абрыдла. Мне задзяўбалі гэта ўсе срачы, паміж беларусамі, ты украінцамі. І ўсё гэта я вельмі стаміўся. І я вось зараз спрабую больш чытаць кніг, зараз больш спрабую чытаць коміксаў і іншага. І для мяне не толькі TikTok, для мяне амаль усё сметніца, таму што там я слухаю некаторыя падкаст-праекты на розных мовах, я слухаю і на ангельскай, і на расейскай, і на украінскай, таму што мне трэба быць проста ў тонусе, каб разумець, што адбываецца з рынкам. І я ж працую падкаст-прадусерам. Вось. І я там даволі шмат сваіх праектаў па працы слухаю, таму што там у нас ёсць вельмі выдатны праект пра веганства, які ведуць 2 доктара. Ну, это не про то, что там веганство гэта добра ці не добра, яны просто разбіраюць некаторыя тэмы, яны 2 эндокринолога, і адна з іх мае адукацыю, як гэта клічыцца, забыў. Калі дыету. Нутраціолог? Я не памятаю як. Дыетолог, вось. І гэта ўсё вельмі цікава. Я вось розныя такія праекты слухаю, каб яны не датычылись палітыкі. Таму што мяне вельмі... Я гляджу раз у тыдзень які-небудзь этэр Еўрарады. Я згарэў. Я таксама згарэў. Я не то, што я не перагартну старонку. Я мне здаецца, я як і у лукашэнкаўскую ўладу да сіх застаўся ў 2020 годзе. Для мяне нічога не змянілася. Але слухаць гэта далей я ўжо не можу. Ну, тая самая гісторыя, бо калі занурыцца ва ўсё, што на цябе сёння выліваецца, навіны зарадзімы, навіны не зарадзімы, ты такі, навошта жыць? Вось. І таму я таксама павыдаляў усе украінскія каналы, якія я глядзеў раней. Я, дарэчы, павыдаляў украінскіх блогераў, даже ты, якія рабілі забаўляльны контент. Не праз тое, што украінцы, вайна, мне не цікава. Мне больш не цікава. Не праз тое, што яны на украінскай мове. Я слухаю шмат украінамоўных контент. Я гляджу фільмы, серыялы. Не, я до гэтага не дайшоў. Я просто, у мяне произошло такое імпартазамяшканне беларускамоўным контентам, і вось я подписываюся на кожнага чалавека, які зараз стварае свой асобны safe space. Бо вось там, напрыклад, як ты не кажаш нічога, тут у тебя няма такого. Як нам неабходна беларусам такая інфармацыйная таблетка, якую ты прыняў і табе палепшыла. Мне здаецца, што як нам гэтага не хапае ўсё ж такі. Ці ўсё зменіцца, ці калі ўсё зменіцца, і калі там Беларусь стане там краіны мары, у нас будзе вельмі доўгі дэтокс нацыянальны. Калі усе прагляды, калі Шраймана ніхто не будзе глядзець, калі Чалага ніхто не будзе глядзець. Трэба будзе зладзіць нацыянальны рэйв. Так. На тыдні 3 такі, ведаеш, гэты Вудсток. Так. Нужно пацаноў з зяння паклікаць з Польшай, они ж зараз у Польшчы знаходзяцца, і просто зрабіць, ведаеш, вялікае зянне, дзе-небудзь просто сняць усю Зыбіцкую или ці усю Кастрычніцкую, просто зрабіць масавы рэйв. Просто мне будзе, ведаеш, бескаштоўны. Мне здаецца, гэта будзе падобна на фінальную сцэну з Парфюмера. Так. Дзе просто... Дарэчы, Парфюмер, я на беларускай. Ось. Я нешта хацеў сказаць наконт... пра гучку, так. Думаю, пра што ж мы сёння размаўляем? Да мы ж пра гучку гаварым. Контента шмат, насамрэч шмат. Нават тым, што робіцца афіцыйны ці паўафіцыйна, то бок тое, што не ствараецца аматарамі. Вось. Ну вы ж займаецеся пірацтвам, натуральным пірацтвам. Вядома. Андрэя Янушкевіча на вас няма. Ну, мы ж не робім гэта лацінкай. Ну так. Хто зразумеў, той зразумеў. Жарцкі за 300. Гэта... Усё. Зараз усё, што ёсць відэа... Окей, не ўсё. Я не ведаю колькі. 97% няхай будзе. Гэта ўсё не арыгінальна. Калі не браць нейкія там аўтарскія там скетчы, напрыклад, як я не ведаю, як Ліза Ветрова, напрыклад. Вось. Опять-таки контент пра мову. Вось. Нічога супраць, мне вельмі падабаецца Ліза Ветрова, але мне здаецца, што адной Лізы Ветрова больш, чым дастаткова.
Ну яны неабходныя. Яны неабходныя, яны збіраюць прагляды, і я спадзяюся, што праз Лізу Ветраву ці іншых людзі ўсё ж такі беларусізуюцца, не суть пераходить на беларускую мову. Так. Бо у мяне есть сябры, якія засталіся расійскамоўнымі, якія вельмі хочуць пачаць пераключыцца на беларускую, але яны саромяцца. Цалкам разумею. І я кажу, навошта саромецца, мы ўсе былі ў стане, калі мы вельмі дрэнна размаўлялі. Я не ведаю, як ты, я з цалкам расійскамоўнага гораду, я з цалкам расійскамоўнай сям'і. У мяне з сям'і ніхто ніколі не размаўляў па-беларуску, не глядзячы на тое, што мой дзед з Палесся. Ну так. Вось, моя бабушка, яна там, яна руская, яна з Барнаулу. Але мне гэта ўсё, ну, просто да дупы, таму што я захацеў, я зрабіў. Ну. Таму я не разумею людзей, якія саромяцца, каго яны саромяцца, я не разумею. Вам ёсць некая... Вы неяк датычыцесь да тых людзей, якія вам нешта могуць сказаць, да пашліце вы іх у шмоню, і ўсё. Так у гэтым вось і ёсць жа бар'ер псіхалагічны, то бок ты, па-першае, не хочаш адчуваць сябе белай варонай, па-другое, ты не хочаш дастаўляць дыскамфорт свайму асяроддзю, бо сірка на, я не ведаю, у яўроўцы цябе можа не зразумець, і табе гэта будзе неяк нязручна. Гэта праблемы касіркі, а не мае. Не, я так гэта разумею. Я пра тых людзей, якія тыпу ну так, ну файна, вы робіце такую клёвую справу, але пайду свайму дзіцёнку уключу спакойнай ночы малышы замест там бэйбосу, напрыклад, на ютубе. Ну вы малайцы, але ну далей вы самі. Наконт дзіцячага контенту у Маланкі Медыа есть вельмі выдатны канал Маланка дзецям, дзе яны здымаюць сказкі. І гэтыя казкі, яны вельмі неверагодныя, яны на беларускай мове, і яны там выходзяць штотыдзень, мне здаецца. І у іх вельмі добрыя лічбы, і яны вельмі добра збіраюць, дарэчы, на падкаст-пляцоўках больш, чым на ютубе, таму што бацькі там включаюць іх на Яндекс.Музыкі, і вось калі у вас ёсць дзеці, я вельмі раю, ну калі яны маленькія, там узростам там да 6-8 год, ну калі яны глядзяць казкі яшчэ, вось, таму што калі ваш дзіцёнак пачаў гуляць у Legend of Zelda Breath of the Wild, мне здаецца, яму ўжо не трэба казкі глядзець. Ну так. Дык вось, вяртаючыся да гэтага, ну зноў, мы зноў на мове пра мову, але я скончу думку, што, тыпу, ну, ёсць же, ну гэта цяжка, я сам памятаю, як мне было нязручна, напрыклад, казаць замест спасіба, дзякуй. Мне было адчуванне, быццам мяне зараз, я не ведаю, ну, не было нікага такога страху, ось, але у мяне было такое адчуванне, што мне было такое адчуванне, што мяне быццам, ведаеш, такія, Што ты сказаў? Вось, ну гэта псіхалагічны, гэта канкрэтна твой псіхалагічны бар'ер, які калі ты хочаш, ты цалкам здольны яго пераадолець. Просто трэба забіць на тое, што магчыма, камусьці будзе праз гэта некамфортна. Яно так і будзе, але ў гэтым няма нічога дрэннага. Гэта не павінна вас палохаць насамрэч. Не. І людзі, якія вось ствараюць контент вось зараз на беларускай мове, ну для каго яны гэта робяць? Для беларусаў. Ось, не для украінцаў, не для расійцаў, не для палякаў. Таму я заклікаў, рабіў і паўтаруся, ну давайте, ствараць сваё асяроддзе разам, бо за нас ніхто гэта не зробіць. Вместо нас. Не трэба спадзявацца, што прыйдзе нейкі дзядзька на БТ і скажа выпускаем заўтра, я не ведаю, там будзем паказваць мульцікі на беларускай мове па БТ, напрыклад. Дарэчы, на БТ калісьці, калі я быў маленькі, ну мы з табой прыблізна аднаго ўзросту, мабыць, ты памятаеш, на БТ калісьці выходзілі сучасныя мульцікі на беларускай мове, там быў Toddler Spice, там быў Робокоп, там было гэты Mortal Kombat выходзіў па-беларуску, выходзіў па-беларуску, забыў як назва. Ну, дарэчы, там было даволі шмат праектаў, ці што ў нас там 13 ці 14 выпуск, мы даволі шмат распавядалі ў першым гікаўскім, што лакалізоўвалася і як лакалізоўвалася, але гэта ўсё вельмі быстра
свернули, таму што недзе з 2004 году БТ1 стаў цалкам расійскамоўны, таму што раней там з 91 по 2004 на БТ не было расійскай мовы ўвогуле, там усе праграмы былі выключна па-беларуску. Гэта была такая сапраўдная лінія партыі. Дарэчы, і пасля некаторы час пасля рэферэндуму умоўных, калі расійскую мову, на жаль, зрабілі другой чыннай. Я просто памятаю сваё дзяцінства. Я кажучы, што я цалкам з расійскамоўнага гораду, я з Макілёву, але просто мне ў дзяцінстве не было розніцы, на якой мове глядзець контент. Я не чуў розніцу паміж беларускай і расійскай. Мне просто, я памятаю, калі у меня был белліт у школе, я заўсёды чытаў тое, што давалі па літаратуры, і мне просто не было ніякай розніцы, на якой мове чытаць, калі я быў маленькі. Для мяне гэта была ўсё адна мова. Не было назвы ніякай. Так у меня то же самое. Для меня было таким шоком, когда доведался, что историю Беларуси есть подручники, бо я вучился у школе, у меня были, именно по истории Беларуси подручники были на белорусской. Я так само. И я потом доведался, что оказывается, она может быть и на российской. И у меня такие, что? И у меня сусед по покою, я уже в универ был, и он такие, что? Типа, такое магчыма? Ладно. Навошта? Мне просто не зразумела навошта. Я разумею, навошта гэта. Я разумею усе палітычныя пытанні. Я разумею, што Лукашенко цалкам прарасійскі. Ён ніколі не ведаў і ніколі... Слухай, ён не можа нармальна чытаць з ліста, калі яму спічрайтер піша тэкст па-беларуску. Вось раз у год, калі ён нешта у яго выступ па-беларуску, ён жа не можа добра чытаць з ліста. Таму што там, напрыклад, просто фонетычна гэта ай-яй-яй. Таму што ты калі гэта глядзіш, гэта просто дупа цалкам. Добра, мы не пра палітыку. Не глядзеў. У яго былі моманты, просто можаш вбіць любое цалкам рандомнае відэа, дзе Лукашенко размаўляе па-беларуску, і ўсё, гэта ай-яй-яй. Прикольно. Трэба загугліць. Просто вывучыць. Там як на хацеў сказаць, як на першых праектах кавярні. Мне вельмі падабаецца, што робяць кавярні. Ой, малайцы. І вы, дарэчы, разам робіце The Last of Us зараз. Робім. Але я не ведаю, што адбывалася з кавярні на першых выпусках Gravity Falls, таму што там просто цалкам ай-яй-яй, што адбывалася. І з пункту гледжання і гуку, і агучцы, і з пункту гледжання свядзення, там усё было вельмі складана, але яны неяк вельмі хутка выправіліся, таму я не магу яму прэтэнзію нічога паставіць. Вось вы зараз выпускаеце The Last of Us, і ён цалкам неверагодны. Я гляджу The Last of Us на беларускай мове, толькі таму, што ён на беларускай мове, таму што мне сам The Last of Us не цікавы. Ты з тых, хто піша «Дзякуй за мову». Я з тых, хто патрабляе ўвесь контент. У мяне просто, ведаеш, я амаль не гляджу серыялы, не гляджу аніме. Чаму я не гляджу нешта з субтытрамі? Таму што мне павінна, каб нешта размаўляла ў доме. Я включаю нешта на тэлеке ці на ноутбуцы, засоўваю AirPods у вушы і хожу, раблю свае справы. Таму што у мяне тут такое звычайнае жыццё, што я чымсьці павінен займацца заўсёды. І у мяне просто гэты змест музыкі грае. Я магу не слухаць, магу включацца, магу не включацца. Мне вельмі мала праектаў, якія зараз я вось гляджу. Я вось зараз гляджу на ангельскай мове Shameless. Так, і я вельмі чакаю, каб што-небудзь з'явіўся якой-небудзь аматар, які пачаў бы там, напрыклад, аднагалоску рабіць па-беларуску. Я б вельмі хацеў гэта паглядзець. У мяне мара ёсць. Не Shameless. Яны таксама файныя, але я думаю, аднагалоска там будзе крыху. Так, таму што там вельмі неверагодны акторскі состав. Так. У мяне Брасік, галяк расійскую. А я яго, дарэчы, так і не глядзеў. Вось з'явіцца па-беларуску, я яго пагляджу. Даже калі з субтытрамі. Я паспрабую паглядзець, бо Вадзім, які мой савядоўца, ён быў вельмі большой фанат галяка. І я 3 сезоны адглядзеў, і я такі, у 2023 буду рабіць на беларускай. О, нас анонсікі пад'ехалі. Пачакай яшчэ. Карцей, я магу яго зрабіць,
але я выгару на трэцяй серыі, бо я ўжо выгару нахрен просто. Я таксама. Вось, мне трэба рабіць, я не ведаю, перапынак, напэўна, у паўгады, просто каб сабрацца назад у тое, што было ў 19-м, вось. Але, ладно. Рабі падкаст. Зрабі перапынак з агучкай, зрабіце падкаст і... Ну, трэба будзе. Так. Вось, ці што я заўсёды дапамагу. Добра, дзякую. Вось, але, ну, вядома, я ж не магу просто так. Я ўзяў крыху іншы серыял. Вось, не скажу пакуль які, ён круты. Ты можаш сказаць, я запікаю. Гэта Піп! Вось. Ну, вось яго я зраблю. Як мінімум один сезон. Там таксама аднагалоска. Чаму я ўвогуле пачаў гэта гаварыць? Чаму я выгараў? Я ненавіджу перакладаць. Я не перакладчык. Я нармальна валоду ангельскай. У мяне ёсць досвед пераклада там з нямецкай, з ангельскай, там і па працы я працую таксама. На працы працую і мне там камунікую кожны дзень. Але перакладаць не так, каб нармальна агучыць, трэба нармальны пераклад. Я не змагу нармальна перакласці. Гэта будзе срака. Я згублю ўсе жарты, я згублю тую тонкасць, якая ёсць у галяку у арыгінале. Бо я не здольны. Мне трэба суперскі прафесійны, менавіта прафесійны пераклад. І я, напэўна, з месяцы 2 шукаў перакладчыка, які за грошы, за немаленькія грошы, зможа ўзяцца хаця бы за першы сезон галяка. Я не знайшоў. Я пішу аднаму перакладчыку, хто прафесійна перакладае на беларускую. Ігнор. Я пишу другому. Ігнор. Трэці не бярэцца. Што за фігня? Ну, я разумею, у меня нема прэтэнзій, але вось просто суровыя рэаліі, з якімі вось ты сутыкаешся, калі ты хочаш нешта зрабіць якасна. Ну, вось маемо, што маемо. Вось. Так што, калі, нехта гатовы дапамагчы, за грошы, камон, не трэба аматарства. А колькі каштуе перакладчык прыблізна? Ну там, я размаўляў... За 1000 знакаў там. Я не магу сказаць табе, колькі там за 1000 знакаў будзе, мы прыцэньваліся з... Бо рэдактура, нармальная рэдактура на беларускай мове, вось я зараз раблю рэдактуру для наратыўнага падкасту, 1000 знакаў каштуе 5 евро. Не ведаю, наконт рэдактуры я размаўляў з перакладчыкам. Прыблізна будзе выхадзіць $90 чыста пераклад. Адной серыі. Адна серыя. Я не ведаю там па аб'ёму, але плюс-мінус 10 столькі. То бок, сотачка. Вось. І гэта толькі адна серыя, якая будзе доўжыцца гадзіну. Вядома, можа быць больш ад колькасці, залежыць ад колькасці там субцітраў і тому падобнае. Дарэчы, кажучы пра гэта, даволі шмат людзей, якія там у твітары цябе пішуць, што ты неправільна нешта перакладаеш, неправільна нешта агучваеш, што падкаст у цябе ўвогуле на трасянцы і так далей. Але, па-першае, першы гікаўскі ніколі не казаў, што ён падкаст на беларускай мове. І ў першых выпусках мы заўсёды казалі, што гэта падкаст на трасянцы. Ну так. Па-другое, калі вы ведаеце, як рабіць, чаму вы не дапамагаеце людзям рабіць якасны контент, то бок, казаць у твітары гэта адно. І пазначаць тое, што вось, вы не так робіце, вось трэба было вось так. Калі ты шукаеш, я сабе паламаў усю галаву, калі шукаў рэдактара просто, не перакладчыка, а рэдактара. Цяжка. Гэта дупа, а я за гэта грошы плачу. То бок я не шукаю рэдактара, які будзе працаваць бескаштоўна. І гэта вельмі дзіўна, таму што я не разумею ўвогуле, у якім стане індустрыя, таму што у гэтай індустрыі даволі шмат хвароб зараз, розных. Але мне здаецца, што усе амаль што ведаюць, як рабіць, але ніхто не хоча нічога рабіць. Typical. Ну да, і гэта... У нас ёсць людзі, якія жадаюць патрабляць контент.
А вось тых, хто яго ствараць хоча, іх даволі не шмат. Я вось размаўляў, я не буду называць імёны, я размаўляў з беларускімі інфлюенсерамі, у якіх прапампаваныя твітары, якія там працуюць у розных сродках масавай інфармацыі. У мяне ёсць хлопцы, якія там робяць навасныя каналы на беларускай мове для больших СМІ. Але ніхто з іх не хоча ісці рабіць нешта клёвае для беларусаў у забаўляльным ці не ў забаўляльным кантэнце. Калі так паглядзець, ну слухай, ёсць там вар'ят расеец камікадзе-дзі. Чаму няма беларускага камікадзе-дзі, раз у нас так залетае палітычная павестка? Ніхто не хоча рабіць. У нас самы вядомы палітычны інфлюенсер гэта Шрайбман, які выдатна ведае беларускую мову, на мой погляд, але і прыходзіць, калі трэба на эфіры размаўляе па-беларуску, а сам робіць па-расейску. Ахопы. Ну так, канешне. Таму што яны арыентаваны не толькі, ну і плюс там ты же Шрайбман зарабляе грошы пра свой інфлюенсінг. Але не з'яўляецца тых, хто б там нам часта кажуць, што мы метагікі, мы не сачым за ўсім, мы мала гуляем у гульні, мы мала глядзім серыялаў і так далее, і так далее. Але, стварыце сваё, пакажыце, як трэба. Мы гэтаму прыслухаемся, я ніколі не быў супраць добрай канкурэнцыі. Было б файна. Ну так. Тому што зараз, што мы маем у плане агучвання? Кавярня, Анібел, то яшчэ? Кінакіпа. Яны не агучваюць. Яны як агрэгатар. Яны агрэгатар. Так. Окей, Кінаконг, але ў Кінаконга крыху іншы падыход зусім. Так. Всё? Просто беларуская мова зараз у забаўляльным кантэнце можа добра пашырацца праз пірацтва. Гэта такі стан індустрыі увогуле. Там у тых же 90-х перакладаліся кнігі нелегальныя, якія выдаваліся па-беларуску. Серыялы, фільмы агучвалі па-беларуску. Тады надта болей, напрыклад, было праектаў, якія агучваюць ўсё. І мы, дарэчы, заходзячы на тую ж кінакіпу, ты глядзіш пераклады на 50% таго, што рабілася ў 2000-х. А ёсць амаль тое, што рабілася ў 90-х, таму што там першыя пераклады «Адзін дома», яны зроблены ў 93-м, што ли, годзе. Я ўжо не памятаю. І да сіх яго можна выдатна добра глядзець. Тут трэба яшчэ, ведаеш, на мою думку, што стварэнне такога контенту, ты ведаеш, ты падкастамі займаешся. Колькі часу гэта ўсё займае? Вельмі шмат. І гэта як бы не ўлічваючы відэа версіі. То бок той, хто робіць нешта, стварае нейкі там відэаконтент, то яго выходзіць яшчэ больш. Вось, я, напрыклад, займаюся там агучваннем, і ў мяне сыходзіць амаль увесь вольны час. У меня яго не так шмат. Вось, праз тое, што на гэта трэба шмат часу, нават на стварэнне субцітраў. Вось, то бок іх трэба знайсці, іх трэба перакласці, трэба, каб іншы чалавек іх праглядзеў, трэба іх накласці на відэа. Вось, потым трэба гэта ўсё зарендерыць, выкласці, і трэба будзе яшчэ займацца пашырэннем. Нават я не ведаю, там, хоць нейкі там скетч паспрабуй, просто возьмі і перакладзі. Карацей, трэба шмат часу. Будзе больш контенту, калі больш людзей будуць займацца нават адным і тым жа. Вось, может, з'явіцца канкурэнцыя просто. З'явіцца канкурэнцыя. У нас вельмі шмат свабодных ніш. Так, у плане агучвання я памятаю, это быў 2019 год, я ж кажу, я там бачыў нешта палітычнае, нешта гістарычнае, нешта пра, не ведаю, там пра тое, як там вымаўляць на Ютубе, і ўсё. Ты не мог больш нічога іншага знайсці. Вось, зараз як бы стала лепш, але можна яшчэ лепей. Вось, і чым больш будзе, напрыклад, вось гэтых аматарскіх дабераў, людзей, якія займаюцца агучкай там на дрэнны мікрафон, у дрэнных абставінах і все таму падобнае, тым больш будзе прафесійных. Бо ні адна прафесійная студыя не ўзнікла з ніадкуль. Это ўсё аматары, это аб'ядналіся аматары. Узяць там, не ведаю, там расіянскія, напрыклад, Lastfilm, як прыклад адразу. Не ведаю такіх, але ведаю гэтых Кураж Бамбей. Да, таксама Кураж Бамбей.
Кураж Бамбею, блин, ну... Якія пачыналі займацца пірацтвам. Яны свае самыя вялікія тайтлы. Альбо калі ўзяць таксама расіянскі Сындук. Ну так, таксама. Яшчэ адзін пірат, які выйшаў на легальны. Возьмите агучку Камбэга, запусціце бляха па БТ. Ну, і будзе вельмі выдатна. Ну, бо Камбэг, гэта, ну, я на яго арыентуюся. Я лічу, што ён робіць нашмат лепей. У яго больш нейкі такі грунтоўны падыход да агучвання, не рыхтуецца лепей. Ну, мне больш падабаецца. Вось, чым усё астатняе. Ну, калі не браць дубляж. Вось. Возьмите агучку. Вось, вам, блин, Вока так і зрабіла, не скамуніздзілі просто амаль увесь контент, і колькі іх там атрымалася з кінакіпы, як я разумею, напэўна, з яе, і просто выклалі ў сябе, як бы гэта ось глядзіце просто. Ну, от моя агучка тут патрапіла. Якімсьці чынам, я не ведаю чаму, але нешта там ёсць. Вось. Ну, бярыце. Бо HDRS ўжо пачала так рабіць. Яны бяруць агучку з кавярні, дадаюць сабе. Вось, нешта там з Анібела, там той жа Спліт, дарэчы, якімі таксама прымаў удзел, ён ёсць на HDRS. Чаму не? Усё гатовае. То бок зараз трэба просто ўзяць і зрабіць. Вось і ўсё. Просто нават не трэба дазволу ніякога спытваць. Просто возьміце, пачніце нешта там пра свае каналы, там, бо, ну, дзяржава, гэта ўсё мы зразумеем, што зараз усё цяжка, усё вельмі марудна, балота, незразумела, што будзе далей. Але культура і мова жыве, пакуль, ну, жывыя мы, толькі ад нас залежыць. Вось, і гэта можна рабіць, калі ты знаходзіся ў Аўстраліі, гэта можна рабіць, калі ты ў ЗША. Вось, калі ласка, ніхто нічога не забараняе, трэба просто крышачку паднапрачься і не гэта распаўсюджваць. Бо тое, што робіцца зараз, напрыклад, ну, увогуле даберскі склад Анібела, гэта гатовая прафесійная студыя. 100%. Яны з досведам, яны мікрафонамі, з нармальнымі, не пярдзячымі. Ось. Блин, іх можна ўзяць на зарплату просто і рабіце. Яны рабілі вельмі выдатна, агучылі праз паўстагоддзя паэзіі па Ведзьмару. Вось палякі здымалі фільм аматарскі па Ведзьмару, і яны амаль зрабілі там дубляж. Гэта я так лічу. То бок там просто, калі бы у іх былі ўсе аўдыастужкі, яны просто выключылі польскую аўдыастужку і падклалі, таму што мне здаецца, што там і па ліпсінгу ўсё добра. Ну, польская, беларуская. Так, там ўсё добра. Вось. То бок ужо гатова, трэба просто, ведаеш, ужо ўсё саспела, трэба просто ягодку схаваць. Вось. Але, ну, я не ведаю чаму, як, палітыка, не палітыка, але ось, пакуль што барахтаемся ў сваёй такой аматарскай, аматарскай бурбалцы, якую амаль ніхто не ведае. Шмат хто не ведае, што такое Анібел, шмат хто не ведае, што такое першы гікаўскі. Конечно. Вось, шмат хто не ведае, бо, ну, ты выкладваеш нешта ў TikTok, і табе там пачынаюць пісаць: а што есть на беларускам? І ты такі заходзіш просто ў профіль гэтага чалавека, а ён там бабруйск здымае, і ты такі, блядь, ёсць у тваёй краіне, пракінь, усё ёсць, толькі трэба ўзяць, адкрыць рот, каб і праглынуць. Тут увогуле ёсць пытанне, як данасіць гэта да беларускай аўдыторыі, таму што мне здаецца, што беларуская аўдыторыя сама не зацікаўленая ў тым, каб глядзець нешта па-беларуску, ці слухаць, ці чытаць нешта па-беларуску. Не згодны. Не згодны? Не. Ведаеш чаму? Ну. Чалавек лінівы. Ну так, я пра гэта і кажу. Ну так, ты заходзіш на HDRS-ку, там першая стужка на расійскай мове. І нават калі ты, ведаеш, не супраць там беларускай мовы, культуры і ўсё там падобнае, табе бывае просто пофігу.
Вось уяві сабе, прыходзіць чувак пасля працы, бярэ там, я не ведаю, гарбату, хоча паглядзець які-небудзь серыяльчык на HTRS. І ён бачыць, там ёсць украінская гучка, беларуская няхай будзе і расіянская, але расіянская па змаўчанні. І ён разумее расіянскую. Ён будзе слухаць і глядзець на расіянскай, бо ну а якая розніца на якой мове? Вось. Я не памятаю, хто выпусцілі праграму, дадатак, аплікацыю, выбірайце самі, каму што падабаецца. Вось, дзе па змаўчанні стаяла беларуская, першай, то бок там было, напэўна, нават 3 мовы. Усё было перакладзена. І людзі, ну, потом рабілі аналіз, што людзі, якія спампоўвалі гэты дадатак пракладання праграму, аплікацыю, вось, яны не пераключалі мову. Так. Яны працягвалі карыстацца мовай па змаўчанні. Мы размаўлялі пра гэта з Пашай Ліберам. І вось у Новай Беларусі таксама так зроблена, што першая мова гэта беларуская, амаль ніхто не пераключае. І яны дадалі, там ёсць такая тэма, што ёсць тумблер, можна пераключыць, менш маргінезу называецца. Выключаю ўвесь расійскамоўны контент, іх там значная частка аўдыторыі просто выключыла расійскі контент, расійскамоўны контент. І ўсё добра. Таму тут ёсць кора аўдыторыя, якая цалкам ужо згодна ўсё глядзець, чытаць, слухаць і так далей па-беларуску. Але не вельмі шмат інфлюенсераў, якія гэта робяць. Таму што ёсць гіпермета такая, што вось мы падрыхтоўваем почву да таго, каб з'явіліся больш сучасныя інфлюенсеры, больш маладыя, калі прыйдуць 18гадовыя хлопцы та дзяўчынкі, якія будуць рабіць лепей за нас, у якіх будзе нагляджанасць. То бок мы зараз гэта як ну, на мой погляд, мы зараз як Украіна ў 2004. Цалкам магчыма. І я нават пагажуся. Я спадзяюся на то, што мы ў такім стане, але а не мы вось у сваёй інфармацыйнай бурбалкі, дзе мы просто уяўляем себе тое, што мы робім нешта добрае. Складанае пытанне, вельмі складанае. У немцаў ёсць такое слово яйн. Гэта і так і не. Вось. Адно магу сказаць дакладна, што ніхто табе не забараняе. Нема забароны. Ты можаш крычаць колькі заўгодна, няма контенту. Я не гляджу нічога на беларускай, бо яе не існуе. Ну, трэба пашукаць. Трэба знайсці кінакіпу. Але для гэтага трэба шукаць. Ой, да господи, ўжо столькі твиттер-трэдаў напісана на той конт, што дзе што як глядзець, дзе што як слухаць. Вось ёсць проект Мова Хау. Зайдзі на сайт Мова Хау, так. Там просто велічэзны спіс усіх YouTube каналаў, усяго чаго можна, там можна ўсё што знайсці. Я памятаю, што я калісьці знайшоў проект, які паказвае, як рамантаваць старыя машыны на беларускай мове на YouTube. Ого, там, конечно, 30 праглядаў, але і такое ці што можна знайсці. Ну так. Трэба просто, я ж говорю, гэта неяк не карэліруе з тым, што я казаў, што нічога няма на беларускай мове, не хапае. Ну, ёсць праекты, якія просто мы не ведаем. Трэба іх шукаць, трэба іх прапіхваць. Я заўсёды, калі з'яўляецца нейкі новы цікавы праект, я заўсёды там, напрыклад, у падкасце пра гэта кажу, што, мабыць, знойдзецца сярод нашай аўдыторыі ты, хто далучыцца паглядзець. Разумееш, у гэтым пытанні я для сябе знайшоў адказ. Мол, я даю, а браць ці не, гэта ўжо залежыць не ад мяне. Вось, то бок кожны чалавек, калі ён усё ж такі захоча, там, каб хоць крышачку яго дзіцёнак ведаў родную мову, вось, яму самому бацьку ці маці прыйдзецца хоць які-небудзь намаганне, але прыкласці, разумееш? Тое самае свой асабісты выбар, то бок размаўляць ты хочаш на беларускай, не хочаш ты размаўляць, хочаш ты глядзець скетчы, не хочаш ты глядзець скетчы. Вось, трэба крышачку быць, не ісці вось у гэтай вось такой балотнай плыні, як я гэта кажу. Вось, якая цябе засмокчвае, няма цяжка, палітыка, невядома, што заўтра будзе, ну, мы жывем у такім ужо з 90-го года. Ось, як бы, ты ж жывы. Як ты сказаў, маем, а што маем? Ну, есці маеш што? Маеш што? Праца хреновая. Грошы зарабляеш, ну, мала зарабляю. Неважна. Ты здольны паўплываць нават на тое, што ты будзеш сёння глядзець.
Ну, зайдзі... Асабліва мы ж зараз кажам пра сучасны час. Гэта не 90-е, калі табе трэба было там на бабіны записываць агучку. Ты можаш набыць сабе даволі танны мікрафон, калі ты хочаш, напрыклад, займацца агучкай, ці пісаць падкасты, ці яшчэ нешта іншае. Даволі шмат, даже на беларускай мове мы рабілі тэму, як увайсці ў падкасцінг, как увайсці ў блогінг. У Лёхі айці барады ёсць вялікая размова на цёмным лёсе. Ён там чытаў лекцыю, не памятаю каму, і вось ён распавядаў пра блогінг і пра падкасцінг, і вось тебе дастаткова паглядзець 2 гадзіны, там усё ёсць і пра абсталяванне, і пра сцэнары, і пра ўсё. Бяры, рабі, набудь сабе, вось выдзелі сабе 100 еўра на мікрафон, каб просто гэта гучала добра адразу. Там можна набыць даволі добрый там плюс-мінус танны мікрафон, ну там не за 3000 еўра, а там за 100 еўра набыць сабе мікрафон, даже не патрэбна аўдыакартка. І рабі, калі ласка, ўсё, што заўгодна. У тебе ты знойдзеш сваю аўдыторыю рана ці позна. Заўсёды можна напісаць на мужу вожыку і сказаць, што дзядзька, ты можаш мяне запосціць там у свой там вокладку супольнасць на Ютубе. Я там пачаў рабіць блог пра, не ведаю, пра стравы. Да хоть 2. Ну так. Хоть 2 посты, не важно. Не было ні разу яшчэ, каб мы не прарэкламавалі праект, які к нам звярнуўся за гэтай рэкламай. І ці ў тэлеграм-канале, ці ў падкасце, ці на Ютубе. Гэта заўсёды, ну, гэта нам не складана. Так? Мы за гэта не бярэм грошы, ці што. Мы ніколі ні разу не бралі грошы за тое, каб каго-небудзь прарэкламаваць. Бляха-муха, я зараз успомніў. У далёкім валасатым 19-м, ці я не памятаю, 19-й год, ці можа пачатак 20-го, я реально блага памятаю. Я спрабаваў звярнуцца да Беларусі. Тады на БТ, ну я не ведаю, БТ, АНТ, не памятаю ўжо, што там было. Была такая перадача, яны рабілі цыкл выпускаў пра людзей, якія займаюцца чымсьці незвычайным. Цёмны лёс по НТшнаму. Ага. Ось нешта такое. Ось, і мы тады спрабавалі яшчэ прабіцца з праектам Кукумба, там ці я там са сваім праектам Вожык спрабаваў прабіцца да іх, бо я тады быў такі вельмі апалітычны. Я і дагэтуль сябе лічу вельмі апалітычным чалавекам, бо я ў палітыцы ні секу, ні халеры, я не разбіраюся, але я вельмі не люблю несправядлівасць. То бок я такі змагар за праўду. Вось. І я спрабаваў, мне было пофігу тады. Вось. Да мне і зараз, калі шчыра, калі нават мне напіша Заронак, скажа, тыпу, давай з тобой паразмаўляем, я такі, а давай паспрабуем. Вось. І гэта, мне здаецца, было бы прикольна. Не факт, што нешта атрымаецца. Тебе не зразумею, ты па-беларуску размаўляеш. Ён цудоўна размаўляе на беларускай. Не? Ну я чуў. Тое, што ён чытаў з суфлёра? Не, на вуліцы падчас аднаго з пратэсных маршаў ён размаўляў на беларускай мове з адным з удзельнікам. Ну вось я яму скажу, вось зайдзі туды, вось там можна паглядзець, вось зайдзі нагодна, тут можна... Подпишися на перший гіковський. Подпишися на перший гіковський. Що то як здрасте? Давай. Ну то так, то так. Долучайся. Ось. Про що это я? Ох. Тому що тебе нема розниці, куди йти. Да не про то. Про то, що я спробував догрукатися туди, да, як мені подавалося, да, до таких ось серйозних дядек, які там сидять на телебаченні і роблять такі ось цікаві програми. Бо їх серйозно було прикольно поглядеть. Вось, ну и все. Ни ответа, ни привета, как бы мовить. Никто ничего не отказал. Так. И ты такие, ну ладно, наши будем forever в андеграунде. Так яно, в принципе, дагэтуль застаецца, я лічу. Вось, не ведаю, блага, не блага, робім тое, што можам. Вось. Можа быць, калі-небудзь гэта дасць які-небудзь прыкольны прафіт. А ў культурным плане, можа быць у фінансавым, хто яго ведае. Вось, невядома. Але хобі я хобі. Хобі карыснае, не толькі для сябе. Вось. Глядзі, з'явіўся фонд Байкалча, які выдае грошы на беларускія праекты, і які не даў ні на адзін нармалёвы беларускі. Не,
Мабыць, там ёсць нейкія нармалёвыя праекты, якія яго атрымалі, але не беларусы, якія робяць контент. То бок там ёсць выдаецтвы, ёсць часопісы і так далее, і так далее. Што я лічу вельмі несвоечасным, што яны не знаходзяцца у інфармацыйнай прасторы, якая зараз адбываецца, таму што гэта робяць людзі, якія, як казаў Слава Камісаренка, яны інтэрнэт называюць гэты ваш. Вось. Самыя сучасныя трафікі. Да, распавядзі, калі ласка, ты ж спрабаваў атрымаць грант. Давай, ты свой досвед, я свой досвед. Мне было цікава паўдзельнічаць у чымсьці такім. Вось. Ну, мне як бы ёсць яшчэ адзін канал на псіхалагічную тэматыку, ці там каля навуковую. Вельмі выдатны. Я гляджу амаль што. Ну, але ты, дарэчы, не так часта выпускаеш на ім відэо. Мне здаецца, што некалькі тыдняў уже не было. Не было. Ну, на наступным, ну, карацей, вот, што будзе, хутка з'явіцца. Зноў жа, бо, ну, агучкі. Не хапае часу на ўсё. Прыходзіцца чымсьці ахвяраваць, і на дадзены момант гэта вось той канал. Вось. Ну, я хацеў, каб нейкая была дапамога фінансавая, бо я заказваю пераклады, яшчэ я казаў, я не люблю перакладаць. Вось, то бок мне робяць субцітры, я агучваю па субцітрах відэа на псіхалагічную тэматыку. Вось, бо інфармацыйная таблетка ад галавы трэба. Вось. Было цікава. Вось, паспрабаваў падацца, хоць самыя невялікія там грошы на плату там паслуг перакладчыка. Ну і ўсё, смакчыце бібу. Як бы спрабуйце далей. Дзякую вам за ўдзел. Ну, у мяне няма прэтэнзій насамрэч. Не, у мяне таксама. Як бы я просто цікава іншы досвед чалавека, таму што мне ведаеш, што адказалі. Мне адказалі, а што мы з гэтага атрымаем? Ці фізічна, што мы з гэтага атрымаем? Мол, вы выдадзеце кнігу, вы выпусціце падкаст на кампакт-дыске. Ці нешта іншае. Так. Вось што мы атрымаем, каб у вечнасці засталося. А пра бабіны не пыталі? Не? Пра бабіны, на жаль, не пыталі. Але ў нас ёсць думка, ка мне зараз едзе касетная дэка мая. Ну, я вельмі вялікі аматар касет, і я іх калекцыяную. У мяне вельмі выдатная старая касетная дэка 86-го года, якую я адрамантаваў. Вельмі вялікая аўдыосістэма засталася ў Беларусі. І мы хацім для Патрыёна, спецыйна для нашых падпісчыкаў на Патрыёне, знак удзячнасці выпусціць эксклюзіўны падкаст на касеце на 1,5 гадзіны з двух сторон і даслаць нашим патронам. Мабыць, яны яго паслухаюць, мабыць, не паслухаюць, але вось гэта будзе чысты эксклюзіў. На вінілі. На вінілі яго трэба нарэзаць, там складана, але тут все ж таки такі падкаст толькі Гомзік паслухае. Бо я толькі хацеў сказаць, я ведаю як мінімум аднаго, хто гатовы паслухаць з задавальненнем. Так. Хто мае магчымасць. Вось. Да няма прэтэнзій, боже мой, я не зазіраю ў чужой кішэні. Не, вядома. Просто як зараз, калі мы не можам зарабляць, як запускаць новыя праекты не са свайго гаманца. Да не я. Не запускаць праекты ці што? Ну, у сэнсе, што, ну, а як, калі табе трэба грошы, то бок, і ніхто цябе не можа дапамагчы, ну, тут альбо не запускай, альбо... Шукай. Альбо, ну, капі. Вось. Я просто вельмі хочу запусціць YouTube-канал. У мяне ёсць вельмі выдатная думка. І такога ніхто не робіць ні на беларускай, ні на расейскай, ні на ангельскай. Ці я не бачу. І гэта такой... Гэта гістарычны праект, але ён для... Напэўна, гаварыў. Ён для паба. То бок гэта... Ну, так. Ну, гэта складана. Я не буду пакуль, я, мабыць, тебе не на запісы распавяду, просто каб не раскрываць усе карткі. Але ну, я такога не сустрачаў. І там трэба даволі моцны прадакшн, там трэба даволі моцны гук, там удзельнічае 4-5 чалавек заўсёды. І, ну, гэта такое, гэта паміж гістарычным ток-шоу і шоу у пабе. Гэта вось прикольно. Гэта вось такое. І на яго трэба даволі шмат грошай, і дзе іх выбіць і як іх выбіць. Ну, у мяне такіх грошай просто няма, напрыклад. Мне вось як у прадусера у мяне ёсць добрая ідэя, і я там гатовы здымацца ў гэтым. Напрыклад, у мяне ёсць людзі на прыкмеце, з якімі можна просто
пасупрацоўнічаць, каб яны з'явіліся у выпусках і далі сваю думку на ты ці іншы гістарычны погляд. Але гэта не пра тое, што вось мы там абмяркоўваем паўстанне Кастуся Каліноўскага. Не, мы абмяркоўваем самыя тупыя рэчы, якія толькі могуць быць там, як нам гэтага не хапае. Як раней на Немізе можна было ў аптэкі набыць какаін. Вось, і гэта было афіцыйна, не трэба быў рэцэпт і ўсё іншае. Вось, і зараз гледзячы... Якія файныя часы. Так. 1905 год, калі быць дакладным. Вось. І тут, канешне, ўсё паўстае ў тым плане, што там, каб рабіць зараз такі праект, яго трэба рабіць, як робіць свой YouTube-канал Хаданович. То бок ты садзішся перад камерай, распавядаеш, на монтажы просто ўстаўляеш карцінкі, ці наразаеш нейкае відэа. Я так не хочу. Я хачу, каб максімальна гэта было прыкольна, і каб гэта было такое. YouTube... Вот Вадзім яму вельмі падабаецца расійскі праект «Падзямелле Чыкенкары», калі ведаеш такі. Ну, гэта пра настольныя гульні. Вось, і адзін з нашых рэдактараў і сяброў, Артём Мілагучна, мабыць, такога ведаеш, ён жа ладзіць настольныя гульні. І мы хацім зараз здымаць, рабіць стрымы, як мы гуляем. Мы з нашымі патронамі гуляем у настольныя гульні. І вось зараз хутка з'явіцца Discord-канал, у якім ён будзе адчынены, туды можа зайсці хто заўгодна, не толькі падпісчык нашага Патрыёна. І з намі пагуляць мы раз там у тыдзень збіраемся ладзіць гэтыя гульні. І ён заўсёды выбірае такія незвычайныя сеттынгі, то бок там Беларусь 90-х, Беларусь 2000-х, там пратэсты супраць акумулятарнага завода. Ну там вельмі цікава насамрэч. Вось, і гэта ўсё ведаеш, ты ваўкалак, які пратэстуе супраць пабудовы гэтага завода. Ну там мне вельмі падабаецца. І цікава, што дзе выбіць бюджэты на гэта? Вось ёсць добрыя ідэі, каб рабіць цікавы, забаўляльны контент з вялікай утрымкай аўдыторыі. Але... А дзе іншыя бяруць грошы? Я не ведаю. Слухай, я ўсё жыццё працую на вялікія кампаніі. Я працаваў раней у геймдеве, я працаваў у аутсорсе, я працаваў на вялікіх відэапрадакшанах, якім плацілі за праекты. І я ніколі не думаў пра тое, як мне... Ну, вось там, напрыклад, адзін з першых падкастаў, якія мы запускалі на ангельскай мове, гэта быў маркеталагічны падкаст з сучаснымі інфлюенсерамі. Да нас прыходзілі вельмі вялікія, там, напрыклад, кітайскія інфлюенсеры, у якіх там па 100 мільёнаў падпісчыкаў. На кітайскім аналогі YouTube. На YouTube в Китаі ніхто не сядзіць, таму што ён там заблокаваны і ўсё такое. Там даволі мала кітайскамоўнага контенту. Але прыходзілі выдатныя інфлюенсеры з выдатнай ангельскай мовай, і тады гэта каштавала, калі не памыляюся, 1200 евро на выпуск, таму што мы ўсё рабілі ў прафесійнай студыі. Мы заўсёды гасцям, якія прыходзілі таксама, там, напрыклад, дзе-небудзь здымалі студыю, каб ён прыходзіў і далучаўся да нас. Вось, і каб ён адпраўляў нам аўдыёстужку, каб нам не прыходзілася записываць зум-стужку. Вось. І я ніколі не думаў пра тое, дзе я беру бюджэты, таму што ў мяне была такая тэма, што ў мяне з'яўляецца добрая ідэя, я пішу контент-план, маркеталагічную стратэгію, ўсё іншае. Але я прыходзіў з запытам, што мне трэба вось столькі грошай. Вось сезон каштуе, напрыклад, 15 000 евро. Давайте рабіць, паглядзім, што атрымаецца з гэтага сезона, а потым паспрабуем манетызировать. І вось, дарэчы, гэты падкаст, ён да сіх існуе на ангельскай мове, і ён вельмі выдатна існуе пасля майго уходу, таму што там добрыя хлопцы працягнулі ім займацца, і тыя, хто яго запісваў, яны проста ператварыліся ў самапрадусераў. Вось. Таму я не магу адказаць на пытанне, дзе браць грошы. Што ніхто не можа адказаць на гэтае пытанне. Я просто не разумею, чаму вялікія фонды не падтрымліваюць вось там той же фонд Байкалча, які цалкам пра беларускую культуру, пра беларускае асяроддзе, беларускую мову. Іх же дакументы, напрыклад, на беларускай мове трэба запомніць. Так. Ці беларускай, ці ангельскай, іншых няма. Вось. Я просто не разумею, чаму там мы ж не просім вялікія сумы. Мы не просім там, ну я ведаю, колькі ты запрашаў,
вельмі невялікая сума для фонда. Да, гэта іх самы мінімальны парог, які можна прасіць. Я таксама калі з імі размаўляю, я прасіў, я крыху больш прасіў, але я прасіў на абнаўленне абсталявання. Просто каб палепшыць якасць гуку, таму што мы збіраемся записываць аўдыаспектакль, у які я цябе запрашу, дарэчы. У фэнтэзійнай тэматыцы нешта паміж ведзьмаром і Конаном Варварам. Я буду феечкай? Окей. Ты будзеш у ім ебанутым правідцам. О, гэта я магу. Так. Ой, зусім звар'яцела. Як я люблю дзядоў, такіх, ведаеш? Ужо шалёных там. Ну так, там вось такая роля. Мне здаецца, у мяне ўнутры жыве дзед, які пастаянна сварыцца з бабкай. Ось. І мне... Гэта цудоўна, таму што у 2 метрах ад нас сядзіць твая жонка. Але я так кайфую. Карацей, я люблю такія... Калі хто глядзеў «Галяк», там ёсць такі дзед Джим. Да, есть. Гэта просто мой... Я не глядзеў, але я ведаю. Гэта мой татэмны дзед. Вот твоя татэмная жывёла, я не ведаю, там, воўк, гэта мой татэмны дзед. Вось я хачу быць такі, як ён у старасці. Такі у меру шизанутым, актыўным, вось, які пастаянна ўлазіць у нейкія там штукі, не сядзіць там на срацы каля тэлебачання, але ён такі крыху такі, з ебанцой такі. Вось, і такія... Мне вельмі заходзяць такія персонажы. Бабак люблю агучваць, дзядоў люблю агучваць. Вот калі трэба камусьці агучыць дзеда, калі ласка. Нават без фонда Байкалча. Без праблем. Не, я чаму згадаў пра Байкалча, гэта больш пра запускі новых праектаў, таму што калі ты запускаеш новыя праекты, гэта заўсёды складана. Напрыклад, калі цябе трэба моцны прадакшн, то бок, ну там, я не прыніжаю таго, што там колькі абсталявання трэба для агучцы, але калі ты займаешься агуцай, то ты там, цябе, вядома, трэба мікрафон, трэба аўдыоінтэрфейс і трэба кампутер. Усё. А калі ты хочаш записываць шоу ў звычайным бары, табе трэба яго зняць, табе трэба 5 камер, табе трэба нармальная петлічка. Каманда. Табе трэба каманда, табе трэба святло і ўсё іншае. Таму што выпускаць відэафармат, складаны відэафармат, гэта не вельмі танна, я могу сказаць. Вы яго не знімеце на iPhone. Не, вы, конечно, вы можете зняць яго на iPhone, вы можете там, я не ведаю, сабраць усіх сяброў, у якіх ёсць там добрыя тэлефоны, пікселі iPhone і ўсё астатняе, і зняць гэта ў 5 камер. Але гэта так складана будзе. Вы так задзяўбецеся синхронізаваць колеры, вы так задзяўбецеся рабіць каляровую карэкцыю і ўсё іншае. Якасць каштуе грошы. Тут ты береш розныя пятлічкі, нехта бере Sennheiser, нехта бере Boya, і ты паміж імі ўжо чуеш, што розны гук. Ці вось, як, напрыклад, мы пісаліся, да нас прыязджаў Лёха Айцібарада, і ён пісаўся на SM7B, мы пісаліся на подмайкі, і гэта вельмі адрозніваецца. Там звычайнаму слухачу, я не ведаю, чутна гэта ці не чутна, але вось мне, як чалавек, які робіць монтаж, які робіць пасля свядзення гуку, мне вельмі складана зрабіць так, каб гэта было аднолькава. Можна я зараз папрашу прабачэння ў кавярні? Мы разам з імі агучваем гэты самы Last of Us. Просто задзяўбаў іх, бо я чую тое, што яны не чуюць. Мне здаецца, гэта праз навушнікі. У іх, кажучы пра тэхнічную частку, іх вельмі шмат артефактаў. Мне здаецца, яны там не вычышаюць шумы і ўсё астатняе. Мне здаецца, што яны проста записываюць і адразу аддаюць на свядзенне. Ну, тут на мастерах адразу, без свядзення. Там, мне здаецца, што яны выкарыстоўваюць нейкі кампрэсар, нармалайзер, і дзякуй Богу, калі там ёсць нейкая эквалізацыя, але я яе не чую. Хаця ў мяне вы зараз бачу, у мяне прафесійнае абсталяванне, але я не чую. Ну, вось то, што тычыцца Last of Us, там, як бы мы робім, ну, у траіх, то дзяўчына і 2 мужчынскіх. І то, што у выніку гэта праходзіць праз мяне. То бок то, што я пачую, то будзе выпраўлена.
то что я не пачую, то ну ці там вядома, што там яшчэ на іх боку правяраецца запіс, вось. Але я уже который раз сутыкаюся, гэта не першы праект, у котором я удзельнічаю, я такая шлёндра, якая побывала паўсюль. Ну, я заўважу, што ты не ўваходзіш ні ў адную каманду, ты супрацоўнічаеш і за Небелам, і з Кукумбай ты супрацоўнічаў, супрацоўнічаеш з кавярняй. Так. Ты такі вольны, вольны мастак. Ну, я кажу, гэта я даберская шлёндра. Тыпу, по руках пахадзіў, ё-маё. Можа, яшчэ і паходзім, дай бог. Вось, паўсюль, дзе вось толькі нешта там вось пачынаецца, абсталяванне грае ўсё ж такі вялікую ролю, вельмі вялікую ролю. Пачынаць можна і з нейкім там мікрафонам Rhythmix, я не ведаю там што, вось там за 100 рублёў, напрыклад, вось, але калі ты ўсё ж такі хочаш, каб ну выдаваць больш-менш якасную якасць, так бы мовіць, трэба ўсё ж такі навушнікі нармальныя. Я сам не адразу да гэтага прыйшоў. Я запісваўся ў нейкіх там танных за 3,5 рублі затычках на USB-шны мікрафон, і я просто зараз пераслухоўваю гэтыя відосы, такі думаю, а тады мне падавалася, што гэта гучыць крута. Таму што ты не чуеш нічога ў іх, ты не чуеш ніякіх артефактаў, ты не чуеш якасці, оно ўсё гучыць аднолькава. Вось, таму кавярня, ну, прабачце, але ну трэба яшчэ пашлыхацца вось наконт абсталявання са мной, бо я не залезу, я чую усялякую там сліну, нейкія там вельмі ціхія такое вось, ведаеш, нешта ёсць. У гэтым плане, калі працягваць, карацей, ўсё будзе добра. Я аптымістычна настроены, бо мы ўжо маем прафесіяналаў, якія выраслі за некалькі год з... Прычым маладых прафесіяналаў. Не тое, што мы старыя пердуны. Вось. І як мне падаецца, ну, гэта справа, яна жыве і яшчэ будзе жыць. Побач, я настроены аптымістычна, што калісьці у нас з'явіцца свая цікавая ідэя, якая будзе агучваць ужо на прафесійнай падставе навіначкі. Мне здаецца, менавіта навінак і на беларускай не хапае такіх ангоінгаў гучных. Я не ведаю, там якая-небудзь новая, будзе, дарэчы, серыял пра Гаррі Поттера ад HBO. Давайте бомбанем. Слухай, ты можаш мяне запрасіць, я паспрабую агучыць якога-небудзь персонажа. Я ніколі гэтага не рабіў. Агучыць не праблема, разумееш? Вось у такіх праектах, калі ты хочаш нешта пачаць, такое рабіць хутка. Вось сёння на заўтра трэба зрабіць, шмат людзей трэба і ўсё таму падобнае. Ну ты... Я спрабаваў так зрабіць з Last of Us, не атрымалася, бо я тупа не знайшоў людзей. Ужо нават быў пераклад гатовы, ну, усе былі занятыя, каго я змог знайсці. Вось, давайте паспрабуем. Мне было пытанне, чаму у цябе ж вельмі выдатна адносіны з камбагам, як я разумею. Вось, чаму я не удзельнічаю ў Last of Us? Яго не было часу? Не, ён адмовіўся. Трэба было яго спытаць, калі ён у нас на падкасці быў, але нешта забыў пра гэта. Не, ён адмовіўся. Я яму сказаў, давай, рабіць разам з кавярняй, говорыць, я хачу рабіць за Небелым. Ну, я так разумею, у них там свая нейкая тусня, вось, а не белаўска-даберская. Ну, окей. Гэта толькі ты шлёндра. Я шлёндра яшчэ якая. Вось, мяне паматала, напэўна, па ўсіх праектах такіх андерграундных, што тычыцца агучвання. Дарэчы, ці што, Ложык агучыў адзін з эпізодаў першага наратыўнага, якога можна знайсці ў нас на Патрыёне. Вось, так. Можа яшчэ штосьці будзе, калі дзядзька дазволіць. Вось, і... Ну, мне было б цікава паспрабаваць нешта такое гучнае, просто каб паглядзець на ахопы. Рабіць фільмы 90-х, пераагучваць іх сёння, гэта крута, гэта карысна. Той жа Еўратур 2004 года я з радасцю зараблю і кайфану просто па поўныя памідоры. Вось, але, ну, усе ўжо бачылі Еўратур. І на беларускай пераглядаць яго будуць, ну, вось, мы з табой. Ты даяды, мы з табой. Вось.
А вось зрабіць нешта такое новенькае не хапае ангоінгаў просто вось зараз выходзіць нейкі там сучасны серыял мне вось гэта вельмі бянтэжыла калі выходзіла Wednesday я не цалкам спадабаўся серыял но мне просто не быў цікавы я не аўдыторыя але я такі бляха ну і калі в Wednesday просто пачалі пагучваць там дзень у дзень ну там выходзіць серыя напрыклад у аўторак і ў пятніцу з'яўляецца агучка на беларускай мове да гэта ж была бомба гэта быў самы хайповы серыял Netflix які глядзелі ўсе мне і хочацца праверыць гэтую тэорыю бо калі ну зараз давай песімістируем калі не стрэльне ну мне здаецца тады ўжо будзем у андэграундзе просто да пенсіі бо так яно і будзе ну бо калі ты ўжо не хочаш глядзець на беларускай калі у нас там замест там 500 праглядаў будзе там і запланаваных там будзе 600 а не 15 000 і ты такі ну ладно значыць будзе бурбулка свая а не белаўская кавярняўская вожыкаўская гікаўская і так далее вось ну а калі стрэльне значыць мне здаецца будзе круто значыць патэнцыял ёсць значыць будзе цікавая ідэя у будучыні значыць будзе кураж бамбей значыць будзе які-небудзь вожак 2.0 які будзе бамбіць я калісьці параўноўваў з хлопцам з кураж бамбе Сергей Калеснікаў я не памятаю Калеснікаў так вось ну я арыентуюся але у мне ёсць праблема з голасам я не магу ось так вось дапасоўвацца я магу дзядоў парадзіраваць нармальна баба астатніх цяжка Таму мне здаецца гэта для астатняга ёсць камбэк для астатняга магчыма ёсць камбэк просто здаецца што камбэк любую ролю возьме зараз Таму што яму вось ён у мяне агучваў у падкасце маньяка і ён просто я кажу цябе трэба быць просто звар'яцелым маньякам такі добра і ўсё я адразу з першага разу ўсё зрабіў такі добра і жонка яго дарэчы таксама яна там павінна была быць ахвярай і яна таксама максімальна быстро ў гэтую ролю з першага разу нічога мы ўвогуле нічога не перапісвалі ну супер что яшчэ сказаць яны абодва там з досведам з нармальным такім я зараз успомню ты гаварыў там пра ну тыпу камбэга у каментарыі недавно да кавярні да Last of Us нейкі чувак напісаў што блин 20гадовы хлопец агучвае пенсіянера да як вы так можаце я потым ну перапісваюся з кавярні говорю тыпу калі б гэты мужик хто гэта напісаў ведаў увогуле які стан з беларускім агучваннем ён бы увогуле такіх пытанняў бы не задаваў ну тыпу ну знайдзі чалавека 50 гадоў які за бясплатна табе агучыць в 9 сер па гадзіне мне вось дзіўна чаму купалаўцы не пайшлі агучваць таму што іх там вельмі добрая сабралася кам'юніці і яны ўсе прафесійныя акторы ну так ну што яны шмат зарабляюць ну вось гэта праблема ну вось кавярня стварыла свой сервіс кавярня сайт по-моему вось і ну кавярня кропка сайт вось і мне здаецца што ну зараз у нас такія тэмы што канешне зараз я як чалавек з айцішцы які вельмі добра працаваў і выдатна з працэсамі магу сказаць што там ніхто не робіць прапампованыя тэлеграм-каналы ніхто не выходзіць з вэба ў мабайл і так далей таму што гэта ўсё грошы але зрабіць добры вэб нічога не перашкаджае таму што вось напрыклад прэтэнзія зараз будзе да анібела у мяне ёсць Xbox і звычайны тэлевізор без смарт-TV я заходжу праз Xbox праз Microsoft Edge на сайт кавярні гэтага анібелу і там нічога не граецца таму што іх плеер не падтрымліваецца таму што іх плеер не на HTML5 вось чаму я на якой-небудзь HD-резке магу глядзець гэта а на беларускай мове не магу глядзець на iPadзе гэта не працуе так сервакі ну вось сервакі якія дазваляюць ну не там дарэчы як я разумею не сервакі а сам плеер ну у сэнсе што гуглаўскі это плеер можна ўбудаваць Google драйва так ад Google драйва ён вельмі лёгка ўбудоўваецца а калі ты захочаш на HTML5 табе трэба дзесьці асобна набываць менавіта пад контент а гэта будзе ну гэта засрэцца просто за
тэрабайты так, просто, так. я не ведаю. З іх хуткасцю па 4 тайтлы ў дзень. Я вось не ведаю, ці працуе мабайл у... Ну, да там, не мабайл, мабыць, у кавярні. У оперы дакладна. З iOS-ам, мне здаецца, не, калі гэта... А мне здаецца, у іх усё на Гугле. Калі гэта Google Drive, то Safari не будзе працаваць. Можа, з нейкай там Mozilla ці Chrome будзе. Але ў іх выдатная ў кавярні веб-версія. Да, яна адаптаваная пад мабільнікі і у кавярні, дарэчы, ўсё працуе. Я вось зараз включыў першую серыю The Last of Us, усё добра. На лагодным цмоку, дарэчы, можна размяшчаць свой контент без праблем. То бок гэта, мне здаецца, можа быць наша будучая HDRS-ка. Хацелось бы, каб так сталася. То калі ласка, калі хто мае які контент, то можна размясціць без праблем. Маленькая реклама. 37 серый Наруто выйшло уже. Да яны бомбяць як шалёныя, блин. Я не ведаю, там ці спяць яны. Ну так. Як і камбэк таксама з Анібелам. Я таксама не ведаю, калі яны адпачываюць. Тому што там амаль кожны дзень нешта выходзіць. Я такі, калі гэта паспець глядзець. Ну, я просто не гляджу аніме вельмі шмат. Мне больш цікава сучасныя серыялы, мне цікава фільмы і так далей. Ну, побачым. Я пакуль аптымістычна настроена. Вось, наконт усяго. Я таксама. Бо патэнцыял, велізарны. То, што тычыцца агучвання, то, што тычыцца ўвогуле контента на беларускай, тут не аранае поле. Бяры і рабі. І крычы. Дзе мае прагляды? Так, это сучаснасць. Ну. Што, дзякуй за тое, што завітаў. Вельмі прыемна было пабачыць цябе ў Вільні. У нашай Вільні. Гэтая тэма так задзіўбала. Ну так, імперскасць трошкі лезе. Будзем чакаць ад цябе новых праектаў, будзем чакаць які-небудзь моцны ангоінг ад вас. Я не ведаю, з кім ты будзеш яго рабіць, але ці што кліч. Я таксама не ведаю. Ну добра. Ну. Дзякуй. Ешце з маслом. Дзякуй, што запросілі.